Так, вітаю. Проверяемся. Падаецца, ёсць усё у нас. Проверяю яшчэ гук до конца. Нормально. Добра. Зараз будем пачынаць. Ой, Дед Максим яшчэ запусціў літаральна. Мы Hive-Mind Твічоўскі. Вітаю ўсіх. Сёння будзем гуляць у Flare. Flare Empyrean Campaign. Калі вы не чулі пра гэтую гульню, гэта нармальна. Яе не тое, каб шмат людзей я магу пабачыць, што пра яе чула ўвогуле. Я ў тым ліку. Я літаральна, акрамя таго, што вы за яе нагаласавалі, я бы па-іншаму пра яе не даведаўся ніяк. Гэта клон Diablo, які па сутнасці сваёй ім з'яўляецца, яны не вельмі гэта хаваюць, але яны не спрабуюць яго поўнасцю паўтарыць, яны паўтараюць вялікую колькасць. І цікавая справа ў тым, што гэта па сутнасці не толькі і не столькі аб кланіраванні і спробе зрабіць нейкую супергульню, а хутчэй пра спробу стварыць свой рухавік для такіх падобных гулень. Так, для экшен РПГ. Вітаю, Прубай, вітанчики. Вось. Для кланирования... Яны не столькі спрабуюць скланировать Diablo, каты нешта там калупаюцца, сколькі спрабуюць стварыць свой рухавік, які маглі бы яшчэ падзяліцца і, ну, там, адправіць у камьюніці. Рухавік усё open source, то бок усё ў адкрытым доступе. І сайт у іх, як бы, бачна, што гульня абнавілася, напрыклад, на гэты момант яна абнавілася ўсяго пару тыдняў назад, але папярэдняя версія перад гэтым, апошняя, якая выходзіла перад гэтай, якая зараз 1.15, яна выйшла ажно ў 22-м годзе, то бок 4 гады назад. Вось, хоць і абнаўленне гэтае здаравеннае, якое выйшло пару тыдняў назад, але яно, тыпу, прям гіганцкае. Ну вось, я крыху запусціў, ну, крыху пабегаў, але, ну, я бачыў прям абсалютна Diablo і шмат мадыфікацый, якія, ну, там, ну, як, мадыфікацыі, якія на самым сайце Flare Empyrean Campaign накідаюцца, каб яна выглядала яшчэ больш па-діаблаўскі. Вось, таму што дызайн трошкі адрозніваецца, она такі спрошчаны, таму што, ну, вядома, гэта Індзі і абмежаваныя рэсурсы ёсць у гэтага. Вітаю, Вячеславіч. Вось, і яна як бы гуляецца нармальна, то бок трошкі нават лепей у... пардон, бот не працуе, выбачаюся, нешта не запусціўся. Мне нешта не хацеў запускацца ў OBS, не хацеў бот запускацца, зараз бот запушчу і будзе ўсё. Вось, усё запусціў, зараз павінна ўсё працаваць. Вось, і я цалкам трохі пабегаў, трохі паглядзеў, вельмі базава, вельмі падобна, ідэі ўзятыя поўнасцю адзін у адзін з другога Diablo, другога, у кіраванні яны як бы не складаныя гульні, вось, ўсё даволі проста. Але у астатнім, як бы, ну, я не ведаю, мы сёння будзем тыркаць, глядзець і абмяркоўваць, ну, тыпу, як яно ідзе, таму што тут, ну, можа будзе што паабмяркоўваць. Але, па сутнасці, я думаю, што размова звядзецца, ці ёсць у яе штосьці, што, ну, лепей, чым у другім, ну, тыпу, ёсць ли нейкія ідэі, канцэпты, якія яны дадалі, таму што я ведаю, што яны не ставілі мэтай забойцы Diablo быць. Ось, напачыліць, тут беларуская. Беларуская? Інтэрфейс. З гэтага трэба было пачынаць нахрен. Усё. Вау. Окей, ладно, не халеры. Вось гэта прямо зараз гульня атрымала сабе 10 пунктикаў ад мяне у плюс.
Гэта самы, але ў любым выпадку плюс 7 балл. Ну, я ў сэнсе, што у меня нейкая шкала, у меня адсутнічае нейкая шкала ацэнкі. І па сутнасці я магу раздзяліць гульні толькі на тыя, якія ўвогуле не варта нават тыпу заўважаць. Гульні, якія спрэчныя, і гульні, якія добрыя па майму меркаванню. Ну, тыпу, прям добрыя, файныя. Вось, і вось такое прыкладна 3 катэгорыі, можна сказаць, я бы назваў, і вось мае ацэнка была бы літаральна просто кінуць адну з гэтых катэгорый, і вось моя ацэнка. Вось, але, конечно, так, беларуская, конечно, адразу дадае мне зацікаўленасць у яе, таму што дагэтуль я бы, ну, для мяне скіп быў бы, ну, глобальным, тыпу, навошта, калі ёсць Diablo, але раз уж яна нагаласавана, мы будзем глядзець, што ж у ёй такога, што магло бы быць гэтым самым патэнцыяльна круцей за Diablo, знайсці нейкія адрозненні патэнцыйныя моцныя штукі нейкія ў яе. Вось. Добренько, запускаемся. Глядзіце, я казаў, я стварыў гульню, ну, пабегаў крыху, першы ўзровень, там 1,5 хвіліны, бачыце, набегаў учора, гэта не аб чым, я просто рандомнага персонажа стварыў, паглядзець, як працуюць сістэма, просто пазнаёміцца, каб разумець, хаця пра што гаворка. Скарачаем спіс, значыцца, скарачаем. Ну, скажем так, вы вырашаеце, што вы робіце са сваімі гульнямі. Я хацеў скараціць спіс, але ўсё ж такі няма сэнсу скарочваць спіс меней, чым зараз. То бок, моя ідэя ў тым, каб націснуць і паглядзець, што будзе, і я разумею, што людзі рэальна спрабуюць усе свае гульні выратаваць, ну, у большасці сваёй, акрамя там самых-самых, што не хочацца падтрымліваць. Вось. За іх учапіся. Гэта значыць, што яны цікавыя, і таму я не жадаю, каб гэта ператваралася ў тое, што людзі не могуць выратаваць увогуле нічога. Вось, таму будуць абмежаванні, але пасля гэтага тыдня будуць абмежаванні, якія будуць дапамагаць, ну, ўсё ж такі дадуць магчымасць так, каб ніводная гульня не вылятала, то бок, тыпу, па сутнасці казаць, што гэты спіс актуальны. І гэта круто. Там нічога не сталося гуляць, дык мы не дапрайшлі жа. Мы ж нам адзін стрым яшчэ застаўся. Ось. Так. Ну і закрылі бы тады пытанне ўвогуле. Гоблінцы ж не пройдзена. Там самы фінал на паўгадзінкі. Ну, перамагла бы, да прайшлі бы, і можна было бы сказаць, я просто не магу зараз сказаць, што я прайшоў гоблінцаў. Я магу сказаць, што я іх амаль прайшоў тады. Добренька, новая гульня. Глядзіце, нават генератор імён на беларускую. Вау. Блін. IRS, Put, Сілус, Гюн, Ічиджа, Зельден, Мек. Карацей, глядзіце, тут як бы ўсяго 3 класы. Ваяр, ну, лучнік і хто саме, чараўнік, так, асілак, следапыт і адэпт. Не, хай піхаюць, але без мяне. Ну, вось, тыпу, абсалютна нармальна прасоўвайце, што падабаецца, і я буду ўсё ж такі, ну, я бачу, што не маса, ну, я думаю, што, тыпу, калі, ну, будзе пагроза такая, пагроза зараз ёсць, вам прыйдзецца ўсё яшчэ ратаваць. Я думаў, што людзі раптоўна пачнуць адкідваць большасць сваіх гулень, ну, тыпу, прям большасць сваіх гулень просто выкідваць, але спіс не настолькі скарачаецца, наколькі я чакаў. То бок, ну, я думаў, што гэта можна наступіць такім момантам, што просто у палову спіс у нас урэжацца за гэты тыдзень. Але не, ну, тыпу, ну, у сэнсе, што людзі просто падзакінуць на некаторыя гульні, у сэнсе, што падзаб'юць іх ратаваць. Але не, гэта не так працуе, і гэта значыць, што наша 76 гулень, там 7, у нас спіс скарачаўся са старымі гульнямі, якія там па 2 гады, па больш за паўгады, ён скарачаўся рэгулярна і стабільна. А зараз ён вось захрас на 76 гульнях, і гэта рэальна актуальны спіс. І я разумею, што гэта актуальны. Ну, нічога з гэтым уже не зробіш, там можа, конечно, павылятаюць некаторыя гульні, але, ну, будуць і потым вылятаць, але гэта па сутнасці ёсць актуальнасць. Вось яна наш гэты спіс, ён рэальны спіс. І гэта мяне цешыць, таму што
не халер сабе вы падтрымліваеце шмат гульень. Ну тыпу я думаў, што калі капнуць глыбей вызначыцца, што насамрэч падтрымкі ну большасць гульень просто нават нікому не цікава прасоўваць. Ну там тыпу палову, напрыклад, якой-небудзь альбо там 20-30%. Насамрэч не, гэта яно і ёсць. Так. Карацей, я нават не ведаю, што я ожидаю. Можна, конечно, ваяра, але давайте будем кидаться фаерболами. Я просто беру себе... Я, калі ствараў сабе персонажа, так? Ну, в принципе, давайте. Нейкі портрет. Які плюс-мінус. Тут дзяўчыны нічога такія, хлопцы нейкія дзіўныя. Во, давайте ось так. Зельдин. Нехай. Не-не-не. Так. Можна Iron Mode яшчэ тут ну, пачаць, але мы Iron Mode не будзем. Таму што я не ўпэўнены, што гульня прям збалансаваная, і мне пытанне ёсць. Можа быць такое сабе. Эмпіріан. Горад у небе. Гэта велічная крэпасць і апошні прытулак людзей. Пры панаванні каралеўскай улады горад быў месцам парадку і справядлівасці. Але ў мінулым стагоддзі, калі цемра захіснула свет, людзі сышлі з паверхні. Імперіан застаўся іх адзіным прытулкам. Бягучая эра людзей набліжаецца да завяршэння. Імперіан больш не такі надзейны, як быў. Беднасць і палітычная барацьба знішчаюць горад. Некаторыя ў адчаі ўцякаюць на паверхню з надзеяй выжыць за сценамі горада. Але ніхто не вяртаецца з паверхні. Большасць памірае альбо знікае. Меншасць хаваецца, ў некаторы час выжывае. Жыхары паверхні жывуць з надзеяй вярнуцца дадому ў Імперіан. Яны спадзяюцца, што які-небудзь герой пераможа цемру. Надзея заўсёды жывая, але не для ўсіх, не для вас, не для выгнаннікаў. Ну, тут туторыял невялічкі, тут ляжыць шкілет з паперкай. Што цікава, блин, пераклад выглядае ручным. Якога хрэна? Хто мне патлумачыць, як так здарылася? Там просто, ну, вось гэты шкілет, ён у яго нататка. У яго гэта самы skeleton with a note быў на ангельскай, і я такі, ну, окей, і там просто туторыял, які тлумачыць, як мне па тыпу взаемадзейнічаць з асяроддзям. І тут пытанне, а якім чынам нахрен? Так, зараз, дайце каўп, ось так зраблю. І як так і здарылася? Выглядае, што, ну, тыпу, шкілет з паперай, папера не перакладаецца, ну, тыпу, як нататка. Што за... Так, Вітаныч, мне патрэбна больш тлумачэнняў. Якога хрэна? Што адбылося? Так. Ну, я бачу, што некаторыя не перакладзеныя, таму што гульня, ну, дарэчы, была, кажу, абнаўлена пару тыдняў назад, і вельмі моцна, там нават спіс проста абнаўлення, чытаць і чытаць, там прям чытаць і чытаць яго. Ён доўгі, яго скроліць доўга патрэбна, спіс абнаўлення. Нататкі. Я ўжо думаў, што нататкі гэта прям мне самому ўводзіць усё патрэбна. Добра, здольнасці. Канал, базовая магічная атака. Магічны ўрон, патрабуецца магічная зброя. Узровень магічнага шара. Окей, то бок у мяне ёсць базовыя атакі любога персонажа, так? І калі у мяне будзе параметры, то я магу, ў прынцыпе, ўзяць таленты любога персонажа. Ну зараз давайте апгрейд да фаербола, потому што чым бы не. Я не ведаю, ці ёсць тут рэсет талантаў, як, ну, дзе-небудзь. Ось, там, што ў Diablo я прытрымаў бы пункты для апгрейдаў, калі мне патрэбна было бы. Пераклад на Transifex, любы можа далучыцца. Ага, то бок ён усё ж такі, ён ручны ўсё ж такі, так? Просто там столькі моў, просто у мяне ў галаве не ўкладваецца. Гэта гульня, у якой 5 фаловераў на твічы. Так, 5 фаловераў. Ну, тыпу, гэта ні аб чым. У гэтай катэгорыі нават няма малюнка. У гэтай гульні нават няма артоў сваіх. Ну, тыпу, тое, што я выклаў сабе ў пост у соцсеткі, я не знайшоў ніводнага арта. Адзіны арт, гэта вось гэтая сімбаль PNG-шка полымя, якая з клеткамі ёсць, якая сімбаль флэйр у рухавіка іх. Гэта адзіны арт, які ёсць, так? Мы маем вось гэта. І тут у нас ёсць гульня з кам'юніці, якое зрабіла пераклад на, блин, там я гартаў вось мову, я магу зараз паглядзець? Інтэрфейс, зараз я не магу, але там, блин, спіс моў не халеры сабе. Я просто нават не ведаў, калі бы, ну, я прям не... Што? Гавань з губы.
Богдана Каваль, добра. Трэба зрабіць скриншот з беларускай гульні. Ну так. Я просто я не разумею, мне трэба пазнаёміцца з камьюніці, што ли, потому что адбываецца, якога хрена? Размова. Вітаю, вандроўнік. Рэдка тут з'яўляюцца людзі з захаду. Я бачу вас зброю, ці не пагодзіцеся вы нам дапамагчы? Раскажыце. Адзін з нашых жыхароў Кролан працуе ў шахце непадалёк. Ён пастаўляў мне розныя каштоўныя камяні, якімі я аздабляю упрыгожванне. Але Кролан ўжо не вяртаецца доўгі час, і я пачынаю абхвалявацца, што з ім здарылася нешта жудаснае. Ці не змаглі бы вы пайсці ў гэтыя шахты і адшукаць Кроланда? Я дзячу вам за гэта. Кролан, калі ласка, спяшайцеся. Шахта Кролана знаходзіцца ля салёнага поля. Добра. Гандаль. Так. Занадта дорага для мяне ўсё гэта. 100 золота, у меня толькі 10 золота, і ўсё астатняе тут літаральна па 100, па 50. Самае таннае 50 золота. Мне можна нават не напружвацца зараз. Гіперпрастора. Гавань згубы. Добра. Ось оно наше месца порталаў. Замест того, каб рабіць менюшку, як было зроблена ў Diablo, яны зрабілі лакацыю. То прыемна. Добра. Пачакаць, каб агулены гэта мультиплеер ёсць, ці што? Кніга мёртвых? Не. Давайте мы пакуль не пойдзем сюды. Я пытаюся, не вельмі здольная. Фермер. Аптэкар. Алхімія. Калі вы хочаце працягнуць, вам трэба навучыцца правільна размяркоўваць рэсурсы. Я магу паказаць, як змешваць зелі, але ў мяне няма інгрэдыентаў. Вы можете знайсці іх для мяне. Мне патрэбны алоэ вера, крышталі маны і грыбы. Я магу зрабіць гэта. Прынясіце мне іх і не пашкадуйце. Гандаль. Сандалікі розныя, зусім простыя рэчы, скрутак вогненнага шара. Выкарыстанне стрэле... Ага, скруткамі можна рабіць заклёны, нават калі вы... І вось рэсет статоў. Простыя шклянкі. Зразумеў. Ну так, гэта павінна ў бок мора ісці. Пячора гэта, не? Ага, не. Гэта ключ спатрэбіцца. Добра. А як мне тады сцежка ўздоўж рэчкі? Гэта гавань згубы. І выхаду я не бачу. То бок толькі праз кнігу мёртвых там вось туды ісці? Потому што гэта адзінае месца, куды ўвогуле мне альтэрнатыва ёсць. Кніга мёртвых. Тыя, чыі імёны напісаны тут чарнілам з магільнай клеткі, прайшлі шляхам выкуплення. І ляжыць вперед. Не разумею. Ок. Салёнае поле. Добра. Гобліны. Нічого не упало з іх. Мана аднаўляецца самастойна, проста і павольна, як і здароўе. Так што галаданне па мане нам не гразіць, ну, у сэнсе, што не будзе абсалютна там нулевое. Грыбы. Ён спытаў грыбы, будзе грыбы. Так. Мана па крыху скончыцца зараз. Нормально. Просто па эканоміі маны палачкай пакарыстаемся.
Што у нас па досвіду? Досвіда яшчэ... Ой, блин, да халеры яшчэ патрэбна на наступны ўзровень. А яны ўжо пачты другога ўзроўня, я не цікаваты для гэтага. Ачапіся. А есть штука, ты поставить на место. О, вось. Зона. Раз shift. Ну все, можна кайтить. Мне можна кайтить, і я ўсё могу уже зараз. Нам мана нават не вельмі патрэбна. Опа, крышталік маны. Зараз мы тут зберем усё. Вітаю, богема, вітаночки. Пакуль, гэта, па сутнасці, Д'ябла, прям адзін у адзін. І дрэва скілоў трошки падобнае, і гэты самае кіраванне. Кіраванне праз левую кнопку мышы, правай мы, ну і таксама і атака базавая. Праз правую у нас гэта самае фаербол. Пры гэтым, я так разумею, вось, як здольнасць працуе, так же самае, як у Д'ябла можна перасоўваць. Чакайце-ка, мне падаецца прадмет у нас новы, так? Гэта быў крышталік маны. Пояс сам апрануўся. Плюс 25 аднаўлення жыцця. Скурная дзяга вандроўніка. Добра. У нас у Відні першая паветраная трывога адбылася. Што? Вітаю, Варыва Геймінг. Можна больш падрабязнасцяў? Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Ё-моё. Шахта з губы. Так, мне сказалі, што ў шахту з губы схадзіць, каб з гандляром, ну, там, дапамагчы з чэлам. И каменный лес. Давайте у шахту, там что-то квест есть. Ага, некий дрон. Ага. Ну, чмырили. Предметы аўтаматам нешта, я так разумею, падбіраюцца. Ну, там мне 10 налада была, я зараз все пазбіраў гэта. Так. Ну, пакуль мне прям, ну, вельмі д'яблава. Мне толькі больш цікава, адкуль тут беларуская і як, чаму яна ручная. Ну, типу, я ніякага такого, просто гульня прахадная, як бы, яна не благая, гэта клон, але гэта клон, просто вось усё, што, усе плюсы і мінусы клона, так, то бок клон добры чым, калі вам здзёбала ўжо гульня арыгінал, то вы, як бы, цудоўна можете пабавіць час у клоне, так, але ў той же момант гэта просто паўтарэнне, як бы, тых же самых лекал, з трошки іншым інтэрфейсам і іншай гісторыі. Калі захапляеная гісторыя, то чаму бы і не, таму што гісторыя тут адрозніваецца, як бы, ну, вядома, і яна не пра дэманаў і хаця супрацьстаянне супраць зла і цемры нейкай ва ўсім. Опанькі, першыя. Кролан, другі ўзровень. Пачакайце-ка, а як ён казаў, гандляра клічуць? Яго не Кролан клічуць? Кроланаў ключ. Добра. Што бы гэта не было. Квеставая рэч. Ладно. Квесты. Ага, вось зніклы Кролан. Вось ён куды знік. Ён ператворыў усё шкілета. Яго забілі просто, вось усё. І вось яго куфар. Ну, ўсё, мінус Кролан. Кролан смарагд. Добра.
вось ён і апошні, які можна з гэтай ну адсюль здабыць. Мы, в прынцыпе, здабылі, мне падаецца, усе квестовыя прадметы. Можна вярнуцца і паглядзець. Алхімія. Мы знайшлі грыбы, вы знайшлі ўсе інгрэдыентаў, усё, можна вяртацца ў горад, ну, невялічкае паселішча гэта і ядаць. Ну, праект бачна, што фрі-то-плей, так, то бок, ну, што цікава, я паглядзеў, тыпу, гэта, я кажу, гэта гульня, па сутнасці, проста рэклама рухавіка open-source-нага у той жа момант, то бок, гэта не зусім пра гульню, гэта пра рэкламу, як бы, тэхнадэмка, можна сказаць, так? Ось, што, ад чаго чаканні ў мяне ад гэтай гульні упалі, ну, вельмі нізка, скажем так, я, ну, не тое, каб чагосьці чакаю гэткага, калі штосьці будзе, я прям здзіўлюся. Ось. Таму што, як бы, калі людзі арыентуюцца на такое, то, звычайна, ну, нічога такога і не адбываецца проста. Ну, можна не замарочвацца. То перакладнікі таксама энтузіасты. Ну, зразумела, так. Уся гульня ж, калі яна open source, яна ўся на энтузіазме зробленая. Як бы, для гульні з энтузіазмом мне бы круто, проста я здзіўлены такому энтузіазму. І як у мяне справы пакрысе, гэта самае, будзе абнаўленне ў мяне крыху ўсё ж такі гэтага самага, ну, майго сетапа стрымерскага, будзе дасца новы манітор і кронштейн, у гэтую пятніцу прыедзе, буду, можа ўвечары ў пятніцу, можа ў выходнае дзесьці, гэта ўсё ставіць і нарэшце змагу нармальны чат чытаць. А то ўжо 2 гады там з хрэнам, і я ўсё, мне вельмі незручна чат чытаць увесь час было. Што? Warhorse такі нарэшце прызналіся. You might have heard the rumors. It's time to reveal what we are working on. An open world Middle Earth RPG, a new Kingdom Come adventure. Што? Пачакайце. Я з гэтага паведамлення разумею, што яны працуюць над олдерам персёнка, але чаму наступная Kingdom Come Adventure гэта... Я не разумею, як Middle Earth плюс Kingdom Come працуе. Типу, я супер. Калі гэта яны зробяць вельмі такую, ведаеце, прям суворую, такую реалістычную РПГ, ну, у волдары персёнкаў, я прям гэта самае, я просто набываю, я нават не думаю, я просто валасы назад, я бягу. Не, типу, мені падабаецца іх падыход з рэалізмам, і я бы хацеў дапрайсці Kingdom Come, просто патрабуе шмат часу. Ну, типу, мне, ну, я не ведаю, і вам будзе цікава гэта глядзець, типу, як я буду Kingdom Come праходзіць першы, а потым другі. Просто гэта павольная гуня з паглыбленнем, і сядзіш сабе, клупаеш. І клупаеш, прыходзіш, я такі, типу, просто адпачыць. Гэта як Факторіо, карацей. Ось, прыходзіш туды адпачыць, а не тое, каб прям супер гуляць, прям нейкі экшн у тебя. Вось. Я мяркую, гэта паасобку. Гэта 2 гульні. Ну хаця бы так. Тады просто я напужаўся, што можа быць гэта нейкі тыпу просто кросовер, і яны DLC нейкую робяць. Ну, не ведаю. Вось, а можна мне гульню пра хлопчыка з Цемналеся, каб хадзіць грыбы жыраць? Вось, ну тыпу, просто калі яны зробяць у сваім стылі, са сваім падыходам, такі вельмі грунтоўна, не казачную гульню, а вось літаральна, вось тыпу, у дэталях хардкорную РПГ па Middle Earth, гэта просто будзе разнос. Гэта жэсць, якая крутая штука. А чаму рэнна? Ну, типу, блин, я, конечно, я ўжо панапрыдумываў сабе таго, што ў гульні нават і блізка можа не быць, але, блин, гэта цікава. Кніга мёртвых. Што можете мне расказаць пра кнігу мёртвых? У кнізе мёртвых гаворыцца пра выкупленне таму, хто напіша ў ёй сваё імя чарнілам з магільнай кветкі. Вашыя грахі знікнуць, і вы зможаце вярнуцца туды, адкуль вас саслалі. Але як мне адшукаць такое чарніла?
Такое чарніла нельга знайсці, яго патрэбна зрабіць самастойна. Апроч самой магільнай кветкі вам неабходна будзе ахвяраваць уласнай крыві адмысловым клінком. І нават калі у вас будзе такое чарніла, вы не зможаце пісаць звычайным пяром, вам спатрэбіцца такое, што зможа вытрымаць такое чарніла. І калі вы правядзеце рытуал стварэння чарніла і знойдзеце адпаведнае пяро, спазнаеце выкупленне. Гэта па сутнасці наш асноўны квест тады. Выкупленне і вяртанне ў Эмпіріан, у апошні горад людзей. Вітаю, шалену пацук. Блин, не, круто пра гэта самы, пра... Калі яны, ну, я просто, мне прям, я, конечно, не ожидаю супер хайпаваць, але я хайпую. Вось, ладно, у любым выпадку, у бліжэйшы час, мои планы на бліжэйшы час, гэта праходжанне будзе у нас, пачынаючы з наступнага тыдня, будзем праходзіць Чалавека-паўка другога полностью, таму што мне вельмі хацелася яго прайсці, а я ўжо 2 гады як не магу яго пачаць гуляць. Ось, неяк адклалася. І у выніку так, будем праходзіць яго, а пасля ўжо будем глядзець, што наступнае. Вось, у меня была думка даскончыць Divinity Original Sin 2 просто дапрайсці. Вось, прям просто сканцэнтравацца дапрайсці, але да гэтага моманту план скончыць Чалавека-паўка да жніўня. І я думаю, гэта адэкватная мэта, хаця гульня можа быць даволі вялікая па памерах. Ось, і я спадзяюся, якраз калі мы дапрайдзем до Divinity Original Sin 2, яны якраз выпусцяць гэтую гульню па Middle Earth, і я буду шчаслівым чалавекам. Я даю ім 10 3-4 месяца, няхай яны зробяць хутчэй. Цікава, што Варва сышоў са студыі. Варва гэта самае. Не, ну я жартую. Варва, што мне, альбо мне голас ламаецца, альбо мне я у чырвонае захочу на мікрафоне, вось чаму ён дзіўна гэта самае сябе паводзіць. Я проста, можа, грамчэй пачаў размаўляць, узбудзіўся ад гэтага самага, ад таго, што ад новай РПГшкі. Вось. Карацей, прыйшоў пераходны ўзрост, ужо 3 за маё жыццё, так? Дык вось, Варва такі чэл, Варва круты, у мяне няма ніякіх прэтэнзій да яго, але студыя ўжо атрымала напрамак, і яны ведаюць, куды лупіць. Калі яны не будуць раптоўна на 180 разварочваць сваю студыю, то толькі ён не Варва, ён Вавра, па-мойму, не? Вось. Дык вось, Вавра, ён як бы круты, пытанняў няма, просто што ён ужо мае, ну, студыя ўжо мае напрамак, я думаю, калі яны будуць проста яго прытрымлівацца, то ўсё іх будзе добра. Вавра, ну так, мне падавалася, што Вавра. Пачакайце, калі хлебчык з Цемналесе, то гэта Лемблас. Цемналесе ж не поўнасцю эльфы, Цемналесе, хаця, ну, можа быць. Там же просто і людзі ў Цемналесе ёсць. Яны, можа быць, чалавечыя хлеб такі. Так. Добра, алхімія. Вы ўжо шукалі інгрэдыенты? Так, вось інгрэдыенты, што вам патрэбныя. Дзякую, я знайшоў крыху алоэ вера, таму можете пакінуць яго сабе. Вазьміце гэтыя пустыя шклянкі, ступку і таўкач. За іх дапамогай вы можете зрабіць з алоэ вера, якое знайшлі, выдатнае лекавае зелле. Калі згубіце ступку і таўкач, то можете заўсёды вярнуцца да мяне за новымі зеллямі. Правую кнопку мышы. Шклянку дадаць, алоэ вера. Лекавае зелле. Крышталь маны, зелле аднаўлення будзе, так? Грыбы. Так, а што калі грыбы дадаць? Зелле трываласці. Ага. І вось яны камбінацыі, зелле маны. Мне, па сутнасці, у мяне ёсць зелі ўсе, я ствараць пакуль не буду, але цудоўна, што ёсць такая магчымасць. Чайсер Тобі там усім руководзіць. Меркудзе эльфы і павукі, і алені. Ладно. Мне падавал... Пачакайце-ка, але Цемналесе таксама ж там і гэты, як ён, Долгулдур, альбо як ён там называецца. Ён жа ў тым жа, ну, лесе, ён просто здаравенны. Вось.
калі я правильно памятаю геаграфію плюс-мінус. Я прям не самы надзейны ў гэтым сэнсе чалавек. Ось, мне просто падавалася, што там же дол Гулдуры, там ёсць прэмія людзей, якія тыпу аддаліся, ну, якраз такі цёмнаму ўплыву, так? Вось мяне пан Кадзіма своечасова ў бок пхнуў якраз да абвалу коштаў. Ну, гэта... Я учора навіну прачытаў у Тьютары. Ну, гэта, тыпу, абсалютна не звязана, але раз уж мы пра дэстрэнінг зайшла гаворка, ну і ўвогуле пра Кадзіму. Карацей, памятаеце Хартмана, так? Дык вось, ну, ён жа зроблены па мадэлькі Рэфна, вось. Ну, Рэфан у нас рэжысёр, правильно? Я нічога не блытаю. Рэфан, Нікалас... Так, гэта, вось, самы дырэктар, ну, рэжысёр, карацей. Вось. І гэта самае, гэта ж па яго мадэльке зроблена. І справа ў тым, што 3 гады назад у Рэфна зараз хто чулівы да медычнай рознай штукі, калі ласка зачыніце вушкі, літаральна дайце 2 хвіліны. Вось, карацей, у яго было працёк тыпу як працяканне крыві ў сэрцы, і ён помер на 25 хвілін нахрен. Вось, і гэта ў персанажа, і ён быў, гэта было 3 гады назад пасля таго, як ужо персанаж Хартмана быў створаны. Я ўсё ж такі загаворваюся. Вось, і персанаж Хартмана, па сутнасці, літаральна вельмі падобны, ён быў мёртвы 25 хвілін, каб вы разумелі, ну, тыпу, чалавек, і гэта літаральна вельмі падобна на Хартмана. Вось, і Хартман быў створаны да таго, як гэта здарылася з Рэфнам. Кадзіма ўвогуле неяк увесь час прадказвае, так. І гэта было яшчэ ён за тым самым, за раздзяленнем і кур'ерамі ідэя была. Я чуў такія водгукі, я такі, ну, калі я гуляў і калі я пачуў гэта, ну, калі зразумеў, пра што першы дэстрэндінг, я такі кажу, ну, людзі так і будуць паводзіць, але я чуў часта, ну, тыпу, для мяне гэта даволі рэалістычны сцэнар такі быў. Але людзі, я чуў шмат скепсісу наконт людзей, калі яны казалі, але гэта было да ковіда, людзі то вельмі скептычна паставіліся да гэтай ідэі, таму што ён за паўгады за год да ковіда, крацей, гэта выпусціў гульню. Вось. І калі ковід жахнуў, і неяк гэта скепсіс знік. Усё. Ну, тыпу, так скептычна перасталі ставіцца да дэстрэндінга. Угу. Так. Тен. Don't starve elsewhere. На Don't Starve Elsewhere адпраўляецца 100. Нагадваю, што ў нас сёння тыдзень па галасаванню. Я яшчэ не аддаў там рэчы. У нас сёння тыдзень па галасаванню, а гэта значыць, што мы круцім рулетку кожны дзень, але і вылятаюць гульні таксама кожны дзень. Пакуль што абмежаванняў на вылет ніякіх няма, там у нас вельмі шчыльны спіс на вылет. У нас гульні, якія літаральна за які галасавалі 12 дзён таму, гэта вельмі жорстка, але пакуль гэта тыдзень будзе так, і на наступным тыдні я ўжо буду ўводзіць абмежаванні, каб вам было прасцей ратаваць у гульні са спісу. У іх была магчымасць быць у бяспецы. Так. Уданак пра Кролана сказаць. Я шукаў Кролана, але ён пакінуў гэты свет. Это жахлівая навіна. Наш лагер і так невялічкі, але яшчэ і гэтая страта. Калі гэта вам дапаможа, я знайшоў яго ключ і смарагд. Іх можна пакінуць на памяць. Ключа дастаткова, каб успомніць. За вашу дапамогу я магу зрабіць для вас пярсцёнак з гэтым смарагдам. Так. Пярсцёнак атрымалі. Размова. Зноў дзякуй за вашу дапамогу. Усё. Больш нічога, так. Харбор Кейв. Можете распавесці мне бліжэйшыя пячоры? Ну, зноў жа, гэта пячора, я так разумею, новая, таму што не перакладзена. Гэта месца здабычы, і Кроун быў часткай каманды. Яны капалі недоўга, і потым яны сустрэліся, яны недоўга капалі, потым сустрэліся з руінамі. Руіны не падобныя на любыя структуры ў гэтым рэгіёне. Сярод гэтых руін каманда знайшла бліскучы матэрыял, масціт. Калі Эмпіріан даведаўся пра яго вынаходку, яны хутка захапілі кантроль над аперацыяй. Чаму яно зараз заблакавана? Яны поўнасцю яго разабралі?
Чым далей працягваліся раскопкі, тым больш становілася зразумела, што штосьці было незвычайна ў гэтых руінах. На поўнач поўнач станавіўся поўднем, захад станавіўся ўсходам, яны гублялі працаўнікоў. Імперія закрыла сваю аперацыю, замест гэтага яны паспрабавалі выкапаць іншыя мясцовасці у надзеі знайсці штосьці больш стабільнае, якую-небудзь больш стабільную крыніцу мастіту. Ты ўжо бачыла, чым гэта скончылася. Калі Імперіан здаўся, ну, перастаў працаваць у гэтых краінах, там усё яшчэ можа быць карысцю тым, каб даследаваць іх. Ёсць нейкі шлях, які я магу пранікнуць унутр? Это рызыкоўна, але ты даказала, што можаш даць рады. І магчыма, мы маглі бы здабыць сабе свой запас мастіту, таму і такім чынам атрымаць трохі ўплыву на Імперіан. Трымай, я зрабіла копію ключа, які табе спатрэбіцца, каб так, які табе спатрэбіцца. Я атрымала яго пасля таго, як адзін з імперіянскіх ахоўнікаў ураніў яго. Калі ласка, будзь асцярожна, я не ўпэўнена, што я гатовы сустрэць яшчэ смерць каго-небудзь. Добра, зразумеў. Не паміраць. О, і 467 золата, неблага. Можна было бы, конечно, што-небудзь сабе на ўхіленне. Плюс 5% знаходзіць рэчы. Шансы крыта. Резісты розныя. Давайте вось гэты. Яшчэ адзін перасцёнак на знаходжанне рэчаў. Ось так. Куды падзеліся рэчы Кролана? Ну, мы іх сабе забралі. Добра. Там амулет яшчэ у нас ёсць слот. Ухіленне. Давайте яшчэ і гэта возьмем. Гэта не яно? Яно ідзе замест пояса. Давайте... Ну ладно, я падам назад. Так. І на галаву можа нешта? Не, на галаву нічога няма. А што гэта? Гэта другая рука, зразумеў, усё. Раскопкі кажаце, так? Ну, вось пытанне, мне варта лезці ў тую пячору здравенную, пра якую наказаў? Штанцы, ну, пакуль у нас нічога такога проста няма. Тут нешта не аб чым. Мне цікава, ці можна тут неяк прям, ну... Я просто не заўважыў, каб перапрананне змяняла мой знешні выгляд. Мне падаецца, яно пакуль стабільнае. Наши, ну так, тут парткі нейкія, і тут альтэрнатывы толькі яшчэ адні парткі. Не факт, што тут ёсць прям візуальнае паляпшэнне нейкае. Пытанне... Ну, давайте пойдем у гэтай руіны, я тут асабліва розніцы не бачыў. Калі руіны будуць занадта складаныя, мы просто пойдем назад. Не хапае сторонок. Я могу дзённенькія экспедыцыі сабраць. Цікавая штука. Дзіўны абеліск. Мы дакрануліся да абеліска, але нічога не здарылася. Добра. Жалезны лабірынт. Это типа... может быть, это бясконцае падзямелле? Як бы ў гэтым сэнс? Ё-моё. Что вы такое нахрен? Зноў жа, гэта ўсё першы ўзроўні, таму не тое, каб бяда якая. Гэта памёрла ўжо штука. Опанькі. Там нешта нават і пачаткі. Нават... І абарона дае. Нічого не здарилося, ну.
Рухавік пад гульню. Ну, я разумею, тыпу, гэта... Ну, я ўжо казаў, што гэта гульня больше, ну, па апісанню таго, што я чытаў на сайце, гэта больш тэхнадэмка. То бок гэта, па сутнасці, тэхнадэмка іх рухавіка. То бок гульня не тое, каб прям, ну, гульня, і... Я кажу, у мяне чаканні вельмі нізкія дае. Што я пакуль спрабую пабачыць, гэта... Ці ёсць у яе? Ага, мне яшчэ адзін ключ патрэбны. Добра. Ці ёсць у яе што-небудзь, дзеля чаго... тыпу, што яе бы, ну, з таго, што гэта клон, то мы параўноўваем з клонам, правильно? І, тыпу, што яна дае больш лепей за... Ну, чым яна можа быць лепей за свой арыгінал? Што? Што гэта? Аднаўленне маны. Ага. Калі я стою каля яго, то у мяне хутчэй мана аднаўляе. Я так бачу, у цябе рэальна праблем з клавіатурай. Так, скрыня. Там нешта выпало. Есть у нас что-нибудь? Ничего такого. Было бы файно знайсці гэта самае. Ключик. Я открыт Америку зарю. Ну. Што цікава, ну, як бы у Діабло я бы уже давно десяток узроўняў падняў. Я пакуль першага ўзроўня ўсё яшчэ. То бок, ну, гульня прям вельмі павольна гэта робіць, але я разумею, што хутчэй за ўсё гэта проста кампенсацыя таго, што тут не тое, каб шмат контент. Нормальны абсолютно падыход. Так, ну тут яшчэ таксама ключ патрэбны. Окей. А дзе яшчэ ключик знайсці? Альбо ключик мае шанец просто, што ён выпадзе. О, блин, у меня мана скончылася. Опаньки. Это что? Книга заклятого адмыслоўца. Аднаўленне маны плюс 6. Вау! І гэта ідзе... О, окей. Гэта мне падабаецца. Розум 4, оборона. Так. Ну і будзе больш регенерацыя пасіўная мана. The Lost Vikings. На The Lost Vikings адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. Дзе быў гэты самы клуб? Я же яго бачыў. Куды ён? Куды падзелі слуп? Мне патрэбны слупы. Fantastic Dizzy. І на Fantastic Dizzy адправляецца 100. Гадзін на 8? А, ну то бок яна зусім маленькая. Я так пачакаў, што она хоць трохі, ну, контенту мае. Але зноў жа, абнаўленне гульні было 2 тыдні назад. Гіганцкае абнаўленне гульні. Вось гэта пячора, я так разумею, зусім новенькая. Вось, ну і каб вы разумелі, гэтага абнаўлення было ў 22-м годзе, то бок 4 гады не было абнаўлення ў гульні. І тут раптоўна вывальваецца здаравенна. Это тое, што я па блогу іх, ну, зразумеў. Я трошки это спробовал разобраться, что тут бывает с гульней-то. Чему конкретно она? Так. Квестовый войс, дзённік. Мы сёння вярнуліся. Выгляд першага паверха не падобны нашай мапы. Дзякуючы, на шчасце, імперіянскі маг вярнуўся з намі. Я спытаў іх, каб яны паспрабавалі адчуць, ці адчуваць яны чалавечае жыццё на ніжніх паверхах. Пакуль што 0 результатаў. Але ў мяне ўсё яшчэ застаецца надзея. Пакой бачыць сітуацыю... ну, рада бачыць сітуацыю па-іншаму. Загады прыходзяць на тое, каб аперацыі перанесціся на бліжэйшыя, ну, лакацыі. Кролан паслухаўся. Сказаў, што ён не ждаў бы памерці, як гэтыя іншыя хлопцы. Быццам бы яны ўжо мёртвыя.
Калі я знайду іх, мы збіраемся забраць увесь гэты масціт сабе. Ну, я так разумею, ні халеры іх не атрымалася. Гэтай лакацыі не бачыў. Ну, гэтай лакацыі, хутчэй за ўсё, наколькі я разумею, усяго 2 тыдні, так што ты... Цябе чакаюць сюрпрызы, калі ты жадаеш вярнуцца ў яе. Ай-яй-яй, у меня мало здоровья. Мне неприемные дальнобойные вороги, потому что мне, по сути... Ай-яй-яй. Ну-ну-ну. Блин, як бы так трапить тебя и не померьте. Холера. Давайте ванночку зайдем. Опаньки. Другі уровень. Так, моц, розум, спрытнасць, абарона. Абарона, ухіленне, паглынанне і ураўнаважанасць. Розум дае максімальная мана, аднаўленне маны, магічны урон. Давайте. Колькі я магу? Колькі мне пунктаў? Яшчэ там ёсць. Давайте ў абарону адзін і яшчэ ў розум. Больш пашкоджання будзе. Добра. Вітаю, патейто. Таночки. А я атрымаў ключ яшчэ адзін. Не, у меня ключа няма. Гэта значыць, што я не змагу прасунуцца. О, тут лодауты ёсць. Я, типу, магу сабе 2 наборы нейкіх прадметаў, ну, типу, навесці. Окей, ладно. Это не блага. Не той, каб я бачу вялікі сэнс у дыаблоідзе, як бы ў лодаутах, але... Хаця, ну, чаму не? Это залежыць ад таго, як складана, типу, і шмат прадметаў у вас. Так, это мне ўсё не патрэбна. Окей. Чакайце-ка, атрапнасць на што ўплывае? Так, вось оно. Таланты яшчэ, чым я магу сабе паляпшаць. А гэта я не магу палепшыць сабе ўзяць? Стрыкніце, каб зараз блакаваць за 1 бал здольнасцю. Пачакайце-ка, гэта што ў нас? Шчыт, старае поле, якое паглынае ўрон. Каштуе 18 маны, аднаўленне 30 секунд. Ага. А давайте шчыт. У сэнсе. Вось, я павінен адзін талант. Я неправильно карыстаў. Усё, я зразумеў. Давайте шчыт. У яго я нават гарачая клавіша ёсць. Вось, у нас шчыт заявіўся, зараз он нас будзе бараніць. Раз у 30 секунд мы можем сабе навесіць шчыт, які будзе абараняць нас. На жаль, я не магу прасунуцца далей. Я магу тэлепартавацца назад. Добра. Старонку одну мы вярнулі. Добра. Апошнюю увогуле старонку. Ну і па сутнасці гэта бясконцы лабірынт, які можна... Пачакайце-ка, ён зараз усё яшчэ мапу паўтарае. Лут ён зноў дасць той же самы, ці не? Ці мне лут... Боже. Альбо лут мне патрэбна будзе, типу, нейкім іншым месцы ключы знайсці. Што я пазнаходзіў? Ухіленне... Трапнасць. Трапнасць, мне падаецца, абсолютно бессэнсоўная для мяне рэч. Усе лепей аднаўленне маны сабе возьму. Карысней будзе. Потому что, я так разумею, гэты параметр увогуле бессэнсоўны для чарадзея. Бо ён для зброі. Ну, типу, для лукаў, там чаго-небудзь такого. Калі ворагаў дальнабойны рэльеф, гэта нормально. А калі рэльефа дальнабойныя ворагі, гэта непрыемна? Так. Неправильно. Неправильно. Это неправильно побудованная гульня. Все дрэнна. Не, насамрэч все парадна. Так. Шчыт, да рэчы. Навіть. Не забывацца. Ага, лут карацей не абнавіўся.
А з ворагаў з верагоднасцю, пэўна, я так разумею, лут вываливаецца. Ну, тыпу, я просто не помню, што ключик мне можа выпасці гэта. Добра. Шчыт адшмурэнная штука. Прям лёгка. А ворагаў разваливаем зараз. Адзінае, што, ну, мацуемся мы прям вельмі павольна. Гульня прям не спяшаецца нікуды абсалютна. Вітаю, Тэнчык. Карацей, мы пойдзем тады далей па таму, што не па-старому нейкаму контенту, а больш па-новаму. Таму што, ну, в сэнсе па-старому, наадварот, замест новага. Вось, таму што тут нейка першае складана, па-другое, тыпу, мне і так нармальна было. Плюс там я не ведаю, як прасунуцца далей. Яшчэ такая штука. Вось. А пакуль, ну, з таго, што з-за памера, ну, як сказалі, што гульня была раней, як мінімум, на гадзін 8 усяго, то, канешне, гэта далёка не забойцца Д'яблы. А з улікам таго, што гэта пасунуць тэхнадэмка, то яшчэ больш пытанняў да такога. Але як гульня, в прынцыпе, няблага. Ну, тыпу, калі вам здзяўбаў Д'ябла па нейкай прычыне, хаця з іншага боку зараз ёсць Pass of Exile які-небудзь і вось такое. Вось, таму тут пытанне, ці варта. Оп, крышталік маны выпаў. Ну, я реально могу пакуль фаерболамі не шпурляцца, таму што яны, ну, маны з'ядаюць шмат. Просто палачкай натылькаць. І як жа павольна досвід расце, просто жесть. Каменный лес, добра. Ну, со шчытом я зараз магу і ў бліжняй бойцы нават удзельнічаць, калі ворагі не вельмі моцныя. Спакойна просто бяру і ў упор іду. Яна мне больш, ведаеце, што нагадвае, божухна, я забыўся, як называецца, Нокс, вось, яна мне больш Нокс нагадвае. Зараз. Бо калі не з Д'ябла спрабаваць параўноўваць, адзінае, што Нокс без сюжэту. Ну, як бы, ну, як параўнанні з Ноксам. Опанькі. Добра, ёсць магчымасць вярнуцца назад зараз. Гэтага мы рабіць не будзем, бо неабходнасці няма. Хорошо, ладно. Devil May Cry 5. Devil May Cry быў выратаваны. Мне падаецца, рэальна мы ўжо рэальна ў спісе, які прям людзі жадаюць утрымліваць, нават просто ўжо нават кааперіруюцца і дапамагаюць ратаваць гульні, якія не свае. Ось, так што пасля гэтага тыдня мы дакладна, я ўводжу правілы, ну, дадаю дадатковыя правілы. Divinity Original Sin 2. На Нокс отправляется 1000. Кто сказал? Экс, витаю. Халер, Аргана просто не збіралася ратаваць Devil May Cry ўжо, забіць на яго, але дзякуй, што выратавалі. Файны гульні. Ну так, я тое, што назіраю, рэальна чат, ну, маё меркаванне. Так, чакайце, мапа, вось она. А магу я поўнасцю мапу паглядзець лакацыі, не? Не магу. Тое, што назіраю зараз, гэта літаральна ўжо, што на мяжы, ну, то бок, гэта рэальна актуальны спіс. Так што 100% пасля гэтага тыдня уводжу правіла, можа быць, па-першае, буду выкідываць больш рэдка. Ну, гэта першыя два правіла. Выкідываць больш рэдка, і калі на момант галасавання ў гульні менш за 14 дзён, то яна не вылетае. Спіс на вылет будзе выглядаць так же сама, з мэтай для таго, каб вы ведалі, што ваша гульня набліжаецца да гэтага 14 дзён, каб не было нечаканага таго, што гульня ў апошні момант паспела далучыцца.
Вось, каб вы ведалі зараней. Ось, будем за этим нечто, ну, буду оборонять, бо это уже трошки переходить мяжу. Я уже зразумел. Так, лакер гоблинов. До драўніны гэта не добраться. Дастаткова сказаць, нічога больше ніколі не вылетае з такімі-то правіламі. Не, ну, типу, ёсць розніца, типу... А чаму я не магу прайсці далей? Гульня? Вось, зараз я магу ісці, я просто не мог ісці далей. Ержин сам прыляцеў ратаваць свае гульні. Это рано учора трошки настальгнуў пад яблі і спампаваў Сейкрат. О, блин, дакладна, Сейкрат. Таксама кайфовая штука. На мой погляд, ну, типу, калі я нагуляўся ў Diablo другі, ну, давно, калі Сейкрат быў для мяне актуальны, Сейкрат быў прямо ачмурэнай альтэрнатывай. Я зараз не ўпэўнены, што ён так жа добра будзе мне заходзіць. Але... Опанькі, ты хто? Малацужны гандляр. Blood Thief. Будьте уважаемы на дорогах, ад гоблінаў адны непрыемнасці. Дзякуй за папярэджанне. Гэта найменшае, чым я магу дапамагчы. Калі раніцай я прачнуўся, то ўбачыў, што ён знік. У мяне няма сумневу, яго скралі гэтай зялёнай істоты. Калі вы яго знойдзеце, то калі ласка верніце яго мне. Каго яго? Дзённік вы знайшлі? А, дзённік. Пакуль што не. Так, палачка. О! Палачка за 300 золота. Гэта мы набываем. Что ты нам яшчэ прапануеш? Максімальны запас маны на 3. А колькі у нас яе? 141. Гэта нават не розніца, насамрэч. Раўнаважанасць. Я не ведаю, што гэта такое, але ёсць паглынанне пашкоджанняў. О, аднаўленне маны. Патрэбіцца. І... Давайте. Ну ладно, уже давайте уже ўсё просто понабываем, потому что грошай не шкада. Зусім не. Это ўсё на продаж, гэта на продаж, гэта таксама на продаж. Так-то я зразумеў, што тут атрымліваецца, я ўвесь гэты час мог па сутнасці сабе рабіць мультиклас, так? Па сутнасці я магу реально рабіць мультиклас, вы можете быць любым класам адначасова. Ну, типу, няма такого, што вы залучаны як у Diablo. Это цікава. Яго, яго, дзякуй, Рікі. Это мы отправим так само на продаж. Это мы так само продадим. Нехай застаецца спокойно. Ё-моё. Эй, гоблин. Ай, мимо. У нас же полепшена... О, блин, у нас полепшенная палочка. Зараз нам фаерболы мои же... Ну, навошта, калі можно палочкой так лупить. Я по сути могу накладывать щит просто кожные 30 секунд и спокойненько палочкой давать рады. Ось, там крыты ўвогуле по 92 прылятаюць час часу гэтым гоблінам, кабзда. A-Labby. Воін чараўнік моцна б'ем па галовах ворагаў нашай кнігі заклёнаў. Па ідэе, такім мультикласам можа быць цікавым. Просто я не думаю, што гэтая гульня можа нешта цікавае зрабіць геймплейна. Усё, аднавілі масточак. Добра, цудоўна.
Блин, жесть, конечно, спіс. Я шкадую. Крыху. Але эксперимент будзе скончаны, як ёсць. Я абяцаў, я правілы на паўдарозе змяняць не буду. Мы до конца гэтага тыдня рэальна робім тое, што робім, але я ўжо об этом трошки шкадую. Я ведаю, што я бы трошки шкадаваў, але мне варта было ведаць, што куды гэта прывядзе. Ты хто такі? Там нейкі супер-пупер гоблин. Так. А ё-моё, откуль вы мелкие узяліся? Я ж тут чысціў ужо. А вось і дзённік. Яго мы знайшлі з яго. Няблага. Золото. Не ўсё сабралі. Мы дзесьці... Я дайду да чэла гэтага вярнуся, аднясу яму дзённік, і мы зробім невялічкі перапынак на тое, каб я паснедаў, і адпраўлю гэты самы... як ён? Рэкламны блок. Глядзіце, яшчэ якая штука. Я не ведаю. Гэта толькі чутка, па-мойму. Ну, типу, я не правяраў нідзе ніякіх сродкаў, просто бачыў на стрыме, што Twitch пачаў паказваць рэкламу нават для людзей, у якіх ёсць падпіска. Калі у вас ёсць падпіска на мяне, альбо на любога іншага стрымера, і вы бачыце рэкламу, абавязкова прыйдзіце, скажыце мне, а? Для мяне гэта супер важна, таму што я ненавіджу рэкламу, я бы не хацеў, каб яе ўвогуле было. Калі гэта не чутка, ну, сапраўды такая рэч, то я бы хацеў гэта абавязкова ведаць, што такая лухта ёсць. Таму што калі Twitch не пакіне мне ніякай, ну, мне цікава, ці ёсць у мяне нейкія інструменты, каб хоць неяк знізіць колькасць такіх, напрыклад, вось гэтымі сваімі фіксаванымі блокамі. Вось, таму што яны так робяць з прыролами, можа быць, яны вырашылі гэта дадаць на гэтых самых. Хаця я не ведаю, калі нават падпісчыкам паказваюць рэкламу, гэта поўная лухта нейкая. Вось, карацей, калі што, абавязкова скажыце мне, таму што я жадаю ад рэальных людзей гэта пачуць, а не дзесьці чуткі ў інтэрнэце. Так, чат, давайте без гэтага, трошки ўжо это самае, у абодва бакі трошки перагібаеце. Так, просто это самае, ну, ніяк, ні тайм-ауту, нічога, ні папярэджванняў ніякіх, просто, типу, вы ідзеце на канфлікт, які вам нікому не патрэбны абсалютна. Добренька, я ладжу перапынак, зараз буду, ратуйце гульні, сёння у нас будзе праз гадзінку яшчэ дзесьці будзе будзем вызначаць пераможцу на заўтра, што мы будзем гуляць заўтра, і гэта самае. І таксама яшчэ і будзе вылетаць яшчэ гульня, так што сачыце за спісам на вылет, ён у нас даволі шчыльны і шчыра трэба прям уводзіць абмешаванне, таму што жэсць нейкая. Вось. Добренька, хутка вярнуся. Cannon fodder.
The Seance of Blake Manor. Chained Echoes. Red Faction, Guerrilla. Magicka. Rimworld. Lucky Tower Ultimate. Darkest Dungeon.
Так, я вернулся, але чамусьці у мяне гук вельмі зацішаны. Так, что за праблема? А, вось вернулся. Все, я чую. Это самое, я, насачыў за чатам, я сейчас пакуль ел, і выбачаюся, што даволі доўга неяк вельмі павольна ел. Это самое, чат, яно таго не варта, тыпу, я ўжо тлумачыў, тое, што я не думаю, што тут ёсць нейкая прям, тыпу, зараз патлумачыць складаную думку, я ўжо выказваўся, што нават калі вы жартуеце, заўсёды сачыце за тым, каб усім было весела, так? Рабіць так, каб весела было ўсім. Калі камусьці не весела, то сэнс жарта як бы знікае. Ось. А чаму у меня белая полоска яшчэ ёсць нейкая зверху? Я толькі зараз заўважыў. Так, давайте-ка я... Оп. Яна не знікла? Не, яна засталася. Дзіўна. Ладно, няхай застаецца. Ось. Гэта самае. Нават калі вы жартуеце, то за жарт з любым жартам трэба разумець, хто ваша аўдыторыя. Калі камусьці не весела, гэта дрэнны жарт. Неважна, наколькі вы геніяльнымі яго лічыце. Абсалютна без розніцы. Калі гэта не жартікі, а рэальна нейкая, крыўда на тое, што дзесьці гульня згуляла тады, калі павінна была згуляць іншая, момант спаборніцтва ў галасаванні ёсць. Але гэта не варта таго, каб пераходзіць на асобы тых, хто галасаваў. Таму што людзі галасуюць за тое, што ім падабаецца. І ўсё. І ў пэўны момант хтосьці можа перамагчы іншага, і гэта нармальна. Мы добра гулялі ў Баннерлорд, мы добра гулялі і прайшлі медыум. Дарэчы, прайшлі поўнасцю на стрымах і поўнасцю на галасаваннях, по-мойму. Я, по-мойму, дабіў апошні стрым, там просто штосьці такое, але агулам медыум цудоўным прайшлі таксама. Ось, Divinity Original Sin 2 хоць і паддушыла на 13 узроўні, але літаральна ўчорашні, там, пазаўчорашні стрым мне даказаў, што праблема рэальна 13 ўзровень. Ён душны, але потым раптоўна становіцца значна прасцей, просто ізіч. Мы прям лёгка раскаталі адзін з энкаунтараў, які быў праблемай літаральна перад гэтым за адзін узровень да гэтага. Ось, то на 13 узроўні. Так што і Divinity таксама ідзе. Мне цікава развязкі гісторыі ў Divinity, таму што я жадаю ўжо развязвання гісторыі ў Divinity. І мне падаецца, мы набліжаемся дзесьці да гэтага, таму што ўжо нагулем даволі шмат гадзін. Я паглядзеў па How Long to Beat. У прынцыпе, дзесьці... я разумею, што я павольна гуляю. Вось, але там, мы павінны былі прайсці праз сярэдзіну гульні дакладна, і дзесьці нам можа нават, паскарацца, пойдзе працэс закрыцця вось гэтых квесцікаў усіх маленькіх. Вось. Крыўдзіцца за, абмяркоўваць сістэму галасавання неважна, насамрэч, што гуляла там 31 кастрычніка. Калі б я хацеў, то я бы спакойна ставіў сабе штосьці на Хэллоуін. Я нічога не ставіў сабе на Хэллоуін. І мне, як стрымеру і чалавеку, які кантралюе гэты канал, мне было без розніцы, што пераможа і ва што мы будзем гуляць. Таму што я быў задаволены любым з тых результатаў, які ў нас былі ў топ-1. Гэта не прынцыпова. Гэта было не прынцыпова. Калі бы я хацеў зарабіць нейкі івент на Хэллоуін, я бы зарабіў івент на Хэллоуін. Вось. Не, беларусіка недовольна, я просто разумею, гэта насамрэч гэта абсолютно нормально. У сістэме, у якой ёсць спаборніцтва і ёсць канкурэнцыя, заўсёды будзе пэўнае, напружанне. Яно будзе, гэта непазбежна. Просто я пытаю, што я пытаю, гэта самае, што я пытаю, калі ласка, просто прыглядваеце, і калі вы жартуеце, то жартуйце так, каб усім было весела. І гэта моя вам парада, гэта правіла залатое просто. Жарт, які, калі хоць камусьці не вясёлы, гэта праблема таго, хто жартуе. Абірайце аўдыторыю, так? Вось, таму што інакш гэта ператвараецца, гэта можна называць булінгам, можна называць па-рознаму, але ёсць проста па тыпу падыход. Калі камусьці не смешна, вы дрэнна пажартавалі. Гэта не важна, колькі жарт геніяльны. Знайдзіце іншую аўдыторыю, распавядзіце гэты жарт іншай аўдыторыі. Вось. За 7 хвілін да лекара ўспомніла, што ў мяне лекар сёння. Ё-маё, а я была нават не апранута ісці да яго 10 плюс хвілін, але спазнілася толькі на 4. Я віншую, што ты паспела, таму што гэта кабзда.
Ось. А наконт незадаволенасці, ну тыпу заўсёды можна быць незадаволеным, заўсёды можна выказаць гэтую незадаволенасць, калі гэта не шкодзіць камусьці яшчэ, ну тыпу ніякая праблема. Ось, і так, мы реально, мы не памятаю, што мы гулялі дакладна не ў хорар, ну там была магчымасць перамагчы хорару, але перамагла іншая гульня, і там перамагла яна пасіўная нават неяк, тыпу яна перамагла, таму што на яе ніхто нават не закідываў, яна просто была ў топе, і яна просто вісела ў топе яшчэ тыдзень, я не памятаю, што там перамагло. Памятаю, что такая цікавая была ситуация, але просто что, ну, у нас такое регулярно здараецца, просто, ну, вы гэта не вельмі заўважаеце. У нас можа вісець гульня просто ў топе, таму што яе 60, напрыклад, тысяч пунктаў, 70, і ніхто просто не збіраецца яе перабіваць, навошта, калі моя гульня пераможа на наступным тыдні, калі ў яе там на 10 тысяч пунктаў менш. Ну, навошта, тыпу, напружвацца, правильно? Вось, давайте яму аддадзім... дзённік вось яго. Вось твой дзённік. Цудоўна, мне здавалася, што я страціў яго назаўсёды. Я мушу адзячыць вам. Калі ласка, вазьміце гэтую ўзнагароду за вашае намаганне. 300 золота і досвед. Цудоўна. Вяртанне ў Імперіон на ўсходнім баку гавані з губы вы нашукалі камеру, дзе знаходзіцца кніга мёртвых. Кнізе мёртвых гаворыцца, што выкупленне спазнае той, хто напіша ў ёй сваімі імя чарніламі з магільнай кветкі. Фларэнс гавані з губы можа расказаць больш. Ну, я нам уже распавёў. Нам патрэбна артефакты карацей шукаць, каб грахі свае выправіць. Я тлумачу апошні раз, я ні слова больше не пишу про DOS 2. Калі Барнір-Лорд перамог 17 кастрычніка, было выказана фея, што гэта не хэллоуінская гульня, калі на 31 кастрычніка перамог DOS 2. Гэта было окей, і так і трэба. Мяне зачапіла гэта дваістае стаўленне ў падобных сітуацыях. Ну, не ведаю, это... Я не ўпэўнены, што гэта так было, шчыра, РВДАК. Але і газлайці цябе не збіраюся, і тлумачыць, калупацца ў гэтым таксама не вельмі маю нейкага жадання, таму што не бачу вельмі сэнса. Гэта можа быць праўдай, але, ну, тыпу, неяк контрпрадуктыўна, на мой погляд, просто. Ну, тыпу, далей лезці ў гэта, нават калі ты маеш рацыю. Ось, просто, ну, ок. Як бы, тым больш, што часта большасць канфліктаў, я скажу, ну, па майму назіранню, і гэта я не пра чат, не пра вас зараз увогуле, я абстрактна кажу пра людзей. Большасць усіх канфліктаў да непаразумення. Альбо з таго, што неправільна выказаны эмоцыі, неправільна патлумачана адчуванні людзей, неправільныя словы выкарыстаныя ў тлумачэннях, і яшчэ бывае такое, я скажу, я так рабіў, я неправільна запомніў рэчы, напрыклад. Такое таксама можа быць. Я зараз ні на што не намякаю, я не кажу, што у гэтай сітуацыі не становлюся ні на чый бок, просто кажу, што мае назіранне вось такія. Большасць канфліктаў паміж людзьмі вось узнікаюць вось такіх штук. Резіст да агня. Ну і хрен з ім, не будзем выпранаць. Вось, і я быў якраз таки на баку таго, хто неправільна запомніў дэталі. Калі я пайшоў калупацца, каб даказаць, што я маю рацыю, я не меў рацыі. Ну вось, такое таксама бывае. І ў гэтым таксама няма нічога дрэннага, і хтосьці, хтосьці вінавата. Ну, тыпу, чалавечы мозг вельмі дзіўная штука, якой давяраць я не давяраю. Я сваёй галаве не давяраю ні разу. Ні сваёй памяці, ні сваім самым успамінам. Типу, я могу штосьці неправильно запомніць. Я ведаю гэта. Слухайте, як мне... Я ў лес глыбока прабраўся. Я толькі разлічваў, што я праз гэты лес, я выберуся на нейкае там узбярэжжа, по-моему. Мне не падказалі, дзе мне шукаць магільную кветку, правильно? Окей. На Hollywood Animal поправляється 1000, дякую велике. Распавядзі мне за непаразуменне моих гульні заўсёды хейтяць. Я не ведаю, з таго, што ты гуляў, гэта, по-моему, просто гульні, ну, тыпу... недооцененыя, ну, тыпу...
Ну, давай, може бути, саме спрэчнае Хайлікс мне падабаецца. Ну, типу, у яе бачаны стыль, хоць ён і дзіўны, напрыклад, так? Што яшчэ было? Ну, Cruelty Squad самы недаўні. Да яго пытанняў няма. Я разумею, за што яго можна хейціць, таму што мне млосна было. Але гэта адно. Ну, типу, млоснасць адно, я ўжо казаў, геймплей там добры. Ну, типу, Cruelty Squad, калі вы здольныя вытрымаць гэтыя... Раю тым, каму падаецца, можа быць цікавым зацаніць Cruelty Squad, і пра што я кажу, паспрабуйце пагуляць у яе 2-3 гадзінкі. Вы альбо зламаецеся на першай гадзіне і не вытрымаеце, альбо на другой гадзіне вы крыху пачнеце разумець, у чым шизоідны прыкалда з гэтай гульні. Ёсць пэўная штука. Это вельмі слушна. Дзякуй, гэта калі пра тое, што я казаў. Так, это мы ўжо размаўлялі. How can I help you? Гэта у нас ёсць максімальная мана ўжо. Вось гэта не бескарысна нам резіць да полымя. Аднаўленне маны у нас ёсць крутая кніга, зараз фіолетавая, нам нахрен не патрэбна. Шанец крытычнага ўрону. Не, лепей аднаўленне маны, насамрэч. Нам як чарадзею, яно трапнасць, так я зразумеў, што непатрэбныя параметры, гэта пра на продаж. У нас даволі шмат золата. Хацелася б, конечно, сабе нешта набыць, прям набыць, але я не бачу чагосьці вартага. О, ключы ад лабірынта. Па 100 золота за кожны. Давайте ключы ад лабірынта возьмем. Я толькі не зразумеў з кніга мёртвых. Я літаральна магу што-небудзь? Такой чарнел нельга знайсці, так. І гэта ў дзённік мне не запішацца, так, інфармацыя. Магільная кветка. А дзе знайсці магільную кветку? У мяне ж няма ніякай магільнай кветкі. Правильно, у мяне ёсць алоэ вера. Пачакайце-ка, а як мне кудысьці пайсці ўвогуле? Таму што я неўжо я ўсё праверыў? Зараз яшчэ раз прабяжымся. Вау. Просто, блин, палачка, конечно, лютая. Просто літаральна 2 удары па ворагах, якія там базавыя, і навошта мне нейкія заклёны, правильно? Калі я палачкай могу просто шотаць. Так. Плюс 2 максимального здоровья. Давайте яе апранем, потому что яна яшчэ паглынянне урону мае. Я не разумею, типу, мы... Вось каменны лес ёсць варыянт, там руднік быў. Но у нас, па сутнасці, просто ёсць 3 кропкі, куды можна пайсці, так? І каменны руднік, якім быў Кролас, там, Кронас, неважно, чел. Вось, раз, так. Гэта ён. Потым, так, тут тупик. У гэтай лакацыі літаральна можна выйсці толькі да лагера гоблінаў. Усё, больш ніякіх альтэрнатыў. Просто по выглядзе застаецца толькі, ну, калі б я мапу мог адчыніць, конечно, глобальную нейкую. По выглядзе атрымліваецца так, што у нас, па сутнасці, закрыта ўсё, акрамя таго старажытнага рудніка. Я зараз абыду гэта ўсё. Таму што таксама нічога такога няма. Ну, я, конечно, разумею, што гуня можа раптоўна скончыцца, просто пачуванне мы ўсё ўжо адкрылі. Усё, крамя нармальна, мы можам залезці глыбей у старажытнае гэтае. Вось гэта, у гэтую пячору. У жалезны лабірынт ідзем. Ой, не той націснуў. Опа, коты носит нешта.
Так, ну віверны, конечно, такія непрыемныя. Стандарики гэта ураўнаважнасць. Што такое ураўнаважнасць? Што ён дае? Адбіццё ураўнаважанасць. Памяншае верагоднасць аглушэння пры атрыманні урону. Мапа сацыяльны канструкт. Legend of Grimrock выявіўся не блізка не такім заблытам, як спадзяваўся. Ён і не з'яўляецца. Просто, ну, типу, калі ты... Ён нармальны, типу, звычайны. Нічога такога. О, пачакайце-ка, я шчыт увесь гэты час мог насіць. Я думаў, што шчыт мне не атрымаецца падняць. Окей. Гэта я не чакаў. Шанец крытычнага урону. Давайте апранем. Замест аднаўлення маны будзе... Вось, Legend of Grimrock, я не ведаю, ты ўжо прайшоў яго ці не? Просто, ну, я да таго моманту, як я прайшоў, ён быў складаны на момант, калі я ў яго гуляў. Па-першае, я быў малы, ну, ніяк, не малы, не халеры, але просто, што маладзейшы, так? І ў момант, калі яна выйшла, такіх гулень было мала, і яна лічылася хардкорнай. Вось. Зараз яна не магу сказаць, што яна хардкорная. Так, куфары розныя. Яшчэ нешта там шмат чаго мы пазбіраем, зараз будем разбірацца, што мы там пазнайшлі. Так, шансы крытычнага урону, палачка, якая слабей за маю, верагоднасць знаходжання прадметаў. Нічога такога больш. Насамрэч не настолькі круто, як я думаў будзе. Пара паверхаў засталося. Ну так... ну я думаю, што можа, конечно, і па складанні пабольш, але вучыць як ўжо тыпу справы на стрым, правильно? Ось, ну так, калі што, існуе другая так-то частка, калі першая спадабалася. Просто што магічык праходзіць Legend of Grimrock без мапы, ну, тыпу, без той, якая будуецца гульнёй. Вось, і мая павага, тыпу, я не думаю, што гэта прям ускладняе гульню, таму што лабірынты там не настолькі складаныя, але калі прыходзіцца час часу маляваць. І гэта круто. Вось. Жадаю паспрабаваць ультиму. Ультима гэта, по-мойму, я ведаю пра што, по-мойму, зараз я ультима, я зараз спецыяльна адчыняю гэта самы Steam, каб паглядзець. Ультима гэта такая стары Dungeon Crawler, правильно? Просто я шчыра скажу, я не ведаю, ну это можа быць я, просто старыя гульні ўжо не выглядаюць для мяне нейкімі складанымі. Ультима. Не? Мне просто... Не, гэта не дапамагае. Пам-пам-пам-пам-пам. Блин. Ультима Underworld 2. Ну, так, ось, я, типу, старажытны прям Dungeon Crawler. Ён быў... Карацей, калі табе цікава From Software, тая гульня, да якой я ніколі не дабіраўся і малаверагодна дабяруся, але калі табе цікава, да Dark Souls'аў гэта самае From Software стваралі розныя гульні, і адна з іх гэта якраз такі гэтыя самыя Dungeon Crawlerы былі ў іх. Можа быць, з такога прям хардкорнага старога можа варта ў іх паглядзець. Вось, супер, типу, нішавая штука будзе з спецыфікай From Software, якія заўсёды шукалі свой шлях нейкі. Вось, таму ты можа быць цябе зацікавіць гэта. Але я не той, каб спецыяліст па Dungeon Crawlerах і, ну... Просто, як магчымы такі цікавы варыянт, які мне як канцэптуальна падабаецца ідэя, але вось сам дабрацца, можа, я ніколі не дабяруся да яе. Я там нават не ведаю, не памятаю, як называецца. У Steam няма. Зразумеў, чаму я не знайшоў яе.
у Legends of Grimrock 2 есть опцыя захоўвання выключна крышталяка, якое табе не хапіла перш частцы. Я, дарэчы, здзіўлены, што гэтай опцыі няма. Бачна, што гульня рабілася пад гэта, але мне падаецца, што калі Legend of Grimrock першы выходзіў, ён літаральна быў занадта складаным для той аўдыторыі таго часу. Ось, потым аўдыторыя трошкі гэта падмацавалася, таму што з'явілася папулярней сталі тыпу старыя гульні, і Legend of Grimrock першы добра зайшоў. Когда яны, можа быць, вырашылі, што не варта тыпу стрымлівацца. Таму што мне падаецца, яны прям стрымліваліся, калі рабілі гульню. Каб зрабіць яе, скажем так, даступны для Dungeon Crawler зрабіць, але не ў той жа момант, дастаткова хардкору. Так, рыцар. Шкелет рыцар, памірай. King Quest? Не, пачакай, King's Quest гэта трошки інше, не? Дай-ка, From Software. Пам-пам-пам-пам-пам. Kingsfield, вось, у іх ёсць. Вось так эта штука называецца. І там нормально так частак, 3, раз, два, 3, 4 часткі і розныя additional і мобілкі. Ось. Типу, штука, до якой я хрена з два доберуся сам, але з-за того, што я ведаю, што табе падабаецца нешта нішавае, такое андерграунднае, то я думаю, можа варта зацаніць, таму што ведаючы From Software, яны заўсёды былі не пра нешта звычайнае, скажем так. Яно будзе, можа быць, незручным, але яны типу свой шлях карацей шукаюць. Бясконца. Хаця ў іх па сутнасці яны не дзяўбуць у адну формулу, якую пакрыху развіваюць, але прызнакі Dark Souls там же нават і будуць заўважныя. Я ўпэўнены, таму што літаральна, калі паглядзець на ўсе гульні, Dark Souls гэта лагічны працяг проста ўсяго того, што яны рабілі дагэтуль. Ось, і гэта першая іх серыя, дарэчы, таксама яшчэ. Цікавы факт. Беги. Ось, так, нормально. Карацей, пакуль, давайте, тут у нас ужо амаль 2 гадзіны стрыма, давайте трошки меркаваннем па гульне, типу агулам, таму што я не думаю, што я прям пабачу штосьці яшчэ, нейкае здзіўленне будзе, так? Гэта Diabloid, так, які поўнасцю, як бы, паўтарае, насамрэч, Diablo шмат у чым. Кіраванне, то бок для гульцоў Diablo, яна у другі Diablo, яна будзе вельмі знаёмая гульня. У той жа момант яна пакуль, з таго, што я бачу, нічога новага такога не дае. Типу, няма нейка... Так, максімальна паўтарае лекала дадатковае золата. Не то, каб мне была праблема з золатам. Я лепей яшчэ прадмет, няхай дадаткова мне выпадзе. Бонус досведу можа быць замяніць вось гэта. Верагоднасць проста выпадзення прадметаў плюс 10%. У нас прадметаў пачынае набірацца. Досведу хапае менш, насамрэч. Дарэчы, у меня ж узровень. Так, розум. Далей абарону, можа быць, яшчэ сабе крыху. Альбо, не, давайте ўсё ў розум. Прям ад душы так накідаем. Яшчэ што мы можам, маланкі 120 магічнага ўрону, можна сабе падвысіць шчыт яшчэ, але ён там не тое, каб задначна насамрэч расце. Лепей можа быць сабе новыя заклёны, якія апальвання. Трэба глядзець. Плыні энергіі, магія робіцца больш, яна хутчэй аднаўляецца. Плюс 10 максімальны маны, плюс 75 аднаўлення маны. Мы бяром гэта. І есть... яно першага... Усё, яно першага ўзроўня, так. Перманентны бар'ер супраць усіх пашкоджанняў. Гэта пасіўная здольнасць, так? Падняць шкілет. Мінус 21 максімальнай маны, але у нас будзе шкілетик пад нашым кантролем. Я жадаю гэта. Давайте будем трошки некромантую пойдем. Опаньки. Выглядите, якая прыгажосць. Будзе шкілетик у нас. Спыні гэта вар'яцтва. Гэта вар'яцтва, на жаль, такое вар'яцтва, што я просто, ведаеце, я сказаў, што гэта будзе до конца гэтага тыдня, і я не жадаю змяняць гэтае правіла, хаця мне хочацца ўжо спыніць гэта.
У мяне, ну, тыпу, я разумею, што гэта нешта шалёнае і трэба спыняць. Але ў той жа момант я, тыпу, мне вельмі складана прыняць сабе, што я нешта паабяцаў, і я, ну, тыпу, ну, сказаў, што гэта будзе так, і яно так не будзе, разумееце? Гэта мяне вельмі спыняе. Просто гэта, ну, тыпу, жесть прям. І я разумею, што гэта жесть, я разумею, што гэта спіс, але ў той жа момант мне вельмі складана эмацыйна адмовіцца ад сваіх словаў. Ну, тыпу, я нават сабе, тыпу, ну, таму што я сам сябе падрыхтаваў пад гэта, што будзе нешта шалёнае. Вось, я такі, ну, гэта чакана, але ў той жа момант гэта нешта ўжо нездаровае. Гэта не тое, як я хацеў, каб гэта было. Мне замарозілі. Ось, хотя я уже ожидаю, как бы это спынілася. Я не упомню, что я спокойно буду себя отчувать. Ось. Что у нас там отбывается зараз? Что у нас на вылет? I'm not a robot, які літаральна 6 дзён назад нават закинули. Ведаеце? Шалёна нездаровая. Ну, тыпу, не, ну просто я это ў сэнсе, што па адчуванне. Добра, калі яно шалёнае і нездаровае, але ты сябе утульна ў гэтым адчуваеш. Я сябе не утульна зараз адчуваю. Ну, тыпу, я не буду сябе утульна адчуваць у любой сітуацыі зараз. Я сам сябе загнаў у гэта. Я так доўга пісаў сваё паведамленне пра сітуацыю з Баннерлордам, што перадумаю яго адсылаць. І гэта тэма, якая насамрэч таго не вартая. Я просто з усіх бакоў трэба адпусціць, таму што Баннерлорд мы цудоўна пабавілі час. Я зноў жа скажу, результатам таго, што адбылося, што як бы яно не адбылося, хто бы там не меў рацыі, мы цудоўна побачылі, я цудоўна баўлю час у Divinity Original Sin 2. Вось, акрамя момента 16 ўзроўня, але гэта вінна не галасаванне зусім, гэта трошкі касяк гульні. Вось, і можа быць таго, што ў мяне той момант быў падвышаны ціск, гэта таксама шмат чаго тлумачыць, і я ведаю, што ў мяне быў падвышаны ціск ужо постфактум. Вось, гэта самае, мы цудоўна бавілі час у гэтым самым, у Баннерлордзе, мы цудоўна прайшлі медіум, я не бачу праблемы, усё цудоўна, і сітуацыя проста, яна ўжо вычарпала сябе даволі даўно, калі яе просто няма такой штукі ў ёй, якая была бы варта таго, каб да гэтага вяртацца просто. Ось, на мой погляд. Вось спуск униз у лабірынты. Вось, у мяне ёсць лютае жаданне зараз сказаць, што не, сёння мы не выкідваем гульню, чат. Не, паладзін, зараз, тыпу, ты зараз, можа, я не ведаю, ты удзельнічаў у гэтым, не удзельнічаў, але я бы зараз так не жартаваў, просто таму што гэта можна надавіць на балючае, таму што гэта абмеркаванне, якое зацягнулася больш, чым яно патрэбна, разумееш? Вось, узгадванне. Гэта самае. Вітаю, паладзін, я не павітаўся. Чат можа выратаваць гульню галасаваннем. Чат можа выратаваць гульню галасаваннем, просто вылеціць любая гульня, а любая з гэтых гульень гэта актуальныя гульні. Вось у чым канфлікт мой. Толькі прыйшоў. Ну, карацей, так, я табе кажу, што зараз яно таго не варта. I'm not a robot. Не той момент, калі над гэтым з гэтага варта смяяцца, лепей пакінуць на там праз, не ведаю, лепей не ўзгадваць увогуле. Пакуль даць гэтаму астыць, просто гэта тэма, якая цягнецца колькі паўгады, колькі можна. Это не смешна ўжо. Блин, там Legend of Grimrock. Ну так, это Legend of Grimrock. Блин. Я прям реально Legend думаю, of что Grimrock. просто сегодня мы не будем прям чат. Я все больше и больше я разумею, что я у конфликте, гэта гульня реально... Не, чат, я здаўся, я зламаўся. Можете так і запісаць, я чалавек, які не выконвае сваіх абяцанняў, можете мяне за гэта хейціць колькі заўгодна, але, карацей, сёння мы не будзем выкідваць просто гульню. Я думаю, что гэта ўжо просто в абсурд ператвараецца. HL Diffusion. Вось, так что выдыхаем. Слабак, ну, я сдаўся, і все. Я не могу, я гляджу на гэта, і мне кроўю сэрца абіваецца, калі я гляджу на гэта. Вось, карацей, мы пакідаем, мы сёння не выкідваем.
гэта самае Siberia. на Сайберію троіцца 100, дзякую вялікі. Мы пакідаем. Я, калі ў мяне будзе момант, я зраблю правіла, каб гульня, якая на вылет, калі ў момант галасавання у гульні няма за яе галасавалі менш, чым за 14 дзён назад, то яна не будзе вылятаць, то бок яна абаронена. Вось прыкладна такое. Пакідаем гэта на гэтым, і просто хутчэй за ўсё гэты чацвер я не паспею зрабіць, тыпу, ну, да яго такую штуку змену ў боце. Genshin Impact. Ось. Але раз такая штука, просто робім так, што вылет будзе ў чацвер, але калі ніводная гульня не будзе мець, а яна ніводная не будзе мець 14 дзён, то просто нічога не вылетае. Вось і ўсё. Я, можа быць, спецыяльна адключу, каб яно... Ну, буду глядзець. РВДак усё ратуе. Макс Пейн. РВДак просто ў серый просто. Max Payne. Ось. Ну вось, яно, я разумею, што гэта просто актуальны спіс, так, і гэта тое, чаго я і намагаўся, правильно, яно, як бы, не трэба гэта ўсё спрабаваць ламаць. Ну вось, я просто што хацеў гэта зрабіць пасля, тыпу, як гэта, свой кампраміс як бы пакінуў для сябе, што правіла застаюцца до канца тыдня, а потым я ўжо выпраўляю гэта, таму што гэта ўжо, ну, пераходзіць у любыя лагічныя межы. Beyond Good and Evil. Цяпер не будзе неўратованага, будзе тое, што людзі будуць закідваць. Вось, то бок, калі гэта будзе актуальны спіс заўсёды, то людзі будуць спрабаваць заўсёды. Я не ведаю, як гэта будзе, трэба глядзець праз некалькі месяцаў. Карацей, пакуль бегучыя правілы я дадам, і гэта будзе назіранне пару месяцаў, таму што для такога эксперымента патрэбна больш часу. Шипы. Добра. Ось, для такога эксперыменту ўжо трэба шмат часу, то бок з гэтым можна было яго зрабіць тыпу на некалькі тыдняў і ўжо бачныя результаты, але канкрэтна з гэтым ужо прыйдзецца пачакаць. Oxygen Not Included управляецца яшчэ 100. РВДак просто ў серыі прям вырашыў усе свае пункты накінуць. На Beyond Good and Evil управляецца 10 000. Дзякую вялікі. Civilization 3. Трэба на один дзень паглядзець. Вось у чым это. Kingdom Come, літаральна, вось, один дзень пайшло. Карацей, так, сёння не вылетае нічога, сёння толькі круцім рулетку. Я спыняю гэтае вар'яцтва. Хопіць. Age of Mythology 2. Дзіўна, Age of Mythology няма? Можна ўжо і круціць. А ты маеш рацыю, насамрэч, так. Ты маеш рацыю. Зараз. Я тут купу разберу. Там Retold. З інфляцыяй, карацей, мой разлік які быў, што атрымалася не тое, што я чакаў. Ну, тыпу, зараз мы пакруцім, я просто яшчэ патлумачу, што я чакаў і што я думаў будзе. Гэта тое, што людзі перастануць ратаваць некаторыя свае гульні, ну, там, у вялікай колькасці, і просто не ўсе будуць паспяваць і не ўсе будуць актыўнымі, то бок будзе вялікая колькасць гульні, якія насамрэч не зусім прям падзакінутыя, вось, але просто, тыпу, будзе пэўная, тыпу, будзе тое, што людзі будуць замест таго, каб спрабаваць выратаваць усё, што адбываецца зараз, людзі будуць спрабаваць просто пакінуць, адпусціць і адправіць. У нас у выніку будуць гульня, якая, напрыклад, там мае, не ведаю, там 40 000 пунктаў, якая ўляціць, усе гэтыя 40 000 пунктаў уляціць на нейкую іншую гульню. Мы, можа быць, патэнцыйна бы прабілі бы планку 100 000 упершыню за ўвесь час, тыпу гульня перамагла са 100 000 пунктаў.
але гэтага не адбываецца. Больш за тое, людзі больш актыўна і больш агрэсіўна спрабуюць выратаваць свае гульні, і нават не свае гульні ўжо, таго што пад пагрозай вылета, каб дапамагчы іншым, і гэта такая кааперацыя, ухваляю, мне падабаецца. Вось. Я помирать не ожидаю. Давайте шкелетика им дадим. Цудовно я створив шкелетика літерально под саме ледяную глыбу. Вось. І атрымліваецца трошки зусім не тое, што як бы я чакаў. Я могу яшчэ одного шкелета выкликать? Не могу. Ось, яно, напевно, так і будзе, але праз час трэба, каб успакоілася ўсё, нельга казаць, што эксперымент неўдалы і скончаны. Ну, карацей, просто разлік быў, што я думаў, што такое адбудзецца, але зноў жа, як я казаў, я не ведаў, які будуць рэзультаты гэтага эксперымента і куды гэта прывядзе. Вось, у мяне былі пэўныя чаканні, гэта таксама было вось тое, што зараз адбываецца, гэта таксама пэўнае чаканне, просто што, зноў жа, калі пакуль не зробіш, не ведаеш, што я буду ў бок гэтага адчуваць і ці падабаецца мне гэта. Мне не спадабалася. Вось, таму што я маю спіс літаральна усе гульні актуальныя, вы ўсе іх ратуеце, і я бачу вашу кааперацыю, гэта цудоўна, і ў выніку як бы не, ну, просто даць знікнуць такім гульням, просто прям шкада. Ось, шкелет малайчынка там. Так, ёсць. Вітаю, містер Синкер. За Антатаном выходзіць ратаваць гульню, нічога не каштуе. І гэта нармальна. Ну, тыпу, гэта я дакладна мяняць не вельмі жадаю. Ну, як бы, як мінімум зараз, так? Можа быць, потым буду думаць наконт таго, каб зрабіць гэта за 1000. Нічога вылетаць сёння не будзе. Стоп эксперымента, карацей. Вылет будзе толькі ў чацвер, і толькі пры умове, што будзе гульня, за якую не галасавалі 14 дзён, такога пакуль не будзе. Вось, 100 пунктаў гэта не шмат, але зноў жа, тое, што літаральна недаўняе як бы ўзаемадзеянне было, гэта людзі тыпу глядзяць на гульню, якая вылетае, таму што ніхто ў чаце нерэальна не вельмі жадае, каб яна заставалася. І нават калі хтось спрабуе яе прагаласаваць за тое, каб яна засталася, вялікая колькасць за тое, каб яна вылецела. Вось у чым справа. То бок людзі актыўна яе як бы адкідваюць. Это павінна было адбыцца, была гутарка. Гутарка была, і гэта было адзін з магчымых варыянтаў, просто што у той жа момант трэба паназіраць. Тое, што людзі кажуць, і тое, што рэальна адбываецца, не заўсёды адна і тая ж штука. HL Diffusion. Ради зноў перамог біржу. Ну. Так. Сёння не вылетае у нас нічога, так? Сёння у нас просто звычайная рулетка. Зараз я вас буду пераключаць на рулетку. Так. Реально один день, чат. Что вы нарабілі? Реально один день. По сутнасці, вы разумееце, так, спіс прям рэсетнуты, так. 100 пунктаў, конечно, нічога не каштуе, але гэта ўсё ж такі 100 пунктаў, правильно? Калі гэта по 100 пунктаў, якія ідуць на штосьці, не на гульню, якая належыць прямо гэтаму чалавеку, не абавязкова гэтаму чалавеку. Ці можна выратоўваць да 0 дзён? Можна, такое магчыма. Па ідэе. Просто, ведаеце, там, карацей, як працуе гэтая штука, гэта там бярэцца да секунд, то бок вам паказваецца, любая з гэтых адзін дзень можа пераключыцца на 2 дні ў любы момант. Яно лічыць па секундах, калі роўна столькі-то дзён прайшло. Вось. Наступны вылет не раней за чэрвень. Ну, так. Наступны вылет ніколі. Таксама магчымая штука, паглядзім. Ну, тыпу, калі ніколі, то таксама нармальна. Ну, тыпу, гэта валідны варыянт. Просто паразуменне таго, што гэты спіс актуальны, зараз бягучы, і тое, што вы рэальна... Тое, што 2 тыдні можа трымацца, і хтосьці абавязкова хаця бы 100 пунктаў за 2 тыдні на яе закіне, гэта актуальны спіс. А вось. Вы можете ратаваць усе гульні, калі ласка, просто што раней ці пазней вы выкладзеце ўсе вашы дайсікі, ну, і большасць з іх, і калі
Калі чат здольны падтрымліваць спіс у 80 гулень і не даваць ніводнай вылятаць, цудоўна. Ну, типу, цудоўна. Калі мэта проста ўтрымаць яго, каб утрымаць. Забираю спіс. Дадаў наш спіс. Цудоўна. Зараз пашукаю, дзе нашыя каапы. Мінус Эліас. Дзе бліжа? Вось Маджика, Римволд. Ёсць. Пам-пам-пам. І ўсё, падаецца. Так. Змяняем гэта на нейкі іншы колер. Возьмем, давайте вось гэты. Мы, по-моему, яго ні разу не бралі, вельмі дзіўна. Вось такое. Бяром. Гэта гульня у нас на заўтра. Не ведаю, што будзе. Ляцім. Глядзім. Tiny Glade заўтра будзе. Спіс 80 гулень можа падтрымліваць адзін чалавек, калі глядзіце ўсе стрымы, бо мы лічылі, што за дзень капае недзе каля 1000, за 2 тыдні 10 000, а на падтрымку усіх гульняў раз на 14 дзён трэ каля 8000, калі больш ніхто не галасуе. Так. Але гэта адзін чалавек літаральна проста выключаны, які можа пэўны момант проста здзяўбацца і падтрымліваць тое, што яму цікава. Ну, то бок, не, я разумею, што тэарэтычна як бы можа адзін чалавек утрымліваць. Вось. Я просто жадаю на гэта паназіраць. Тыпу, ці будзе так. Вось. Добренька. Tiny Glade, давайте-ка я запишу яго. Не, можа хтосьці задасца цэлью, тыпу, утрымліваць увесь спіс. І гэта таксама круто. Вось, гэта нечаканы, скажем так, для мяне гэта нечаканы падыход да кааперацыі. То бок, гэта не той бок, з якога я чакаў, што галасаванне можа працаваць. Вось, і як бы ок, ну, тыпу, паглядзім, так. Я шукаю, у галасаванні ёсць праклятая праблема, так, гэта тое, што гулень, тыпу, калі не выкідваць гульні, то будзе занадта шмат, але ў той жа момант я жадаю, каб гэты спіс заставаўся актуальным. Калі хтосьці здольны падтрымліваць бясконца гэты спіс, і ўвесь чат будзе агульна падтрымліваць гэты спіс і не жадаць яго, ну, тыпу, каб усе гульні ў ім засталіся, нават сваімі намаганнямі усімі, то як бы крута, мне падаецца, гэта ок, магчыма. Не можешь здзявацца, не нічого яснага не пак. Не, ну, тыпу, так. Чыцерыць тут заўсёды, ну, як бы, чыцерыць заўсёды ёсць такая магчымасць, што хтось так будзе рабіць. Калі за стрым можна атрымаць 1000, а за тыдзень 5000, за 2 10 000, падтрымаць адну гульню каштуе 100, то адзін чалавек можа утрымліваць у спісе да 100 гулень. Ну, калі ты глядзіш літаральна ўсё ад першай хвіліны стрыма, то бок, мае стрымы 3,5 гадзіны стабільна, так? Вы можете акругліць гэта, конечно, до 3 гадзін, так? І пасядзець, палічыць, колькі вы можете зарабіць за адзін стрым. Людзі кажуць пра 1000, але сярэднестатыстычны глядач зарабляе тыпу 600-700 пунктаў 10. Так, я нешта заліп, пардон, я зачытаўся чат. Так, Tiny Glade. Tiny Glade. Мне, по-моему, нават няма, трэба паглядзець. Tiny Glade. 13400.
Альбо яна, блин, трэба паглядзець, яна ў мяне ёсць. Ці ёсць ли яна ў мяне дзе-небудзь. Так, і больш дакладны час буду адзначаць. Пераможца ёсць. Зараз я Tiny Glade дадаў. Сёння мы не выкідваем нічога, пакідаем як ёсць. Я зараз пагляджу, што мне там сапастану Tiny Glade. Tiny Glade. Угу. Гэта вось гэтая будавалка, там прыгоженькія замкі, рознае такое. Чат, ёсць праблемка, гэта расійская гульня. Так што яна, ну, не. Просто не. Мы ўжо гэта абмяркоўвалі, на жаль, ну, тыпу, гэта было правіла ўсё, ну, тыпу, я ўжо агучваў гэта. Мы ў расійскіх гульні не гуляем, наколькі б яны, што б там з імі не было, я кампрамісна сабе шукаў гэта эмацыйна нейкае спакой, не знайшоў. У вас Stack Overflow, што у вас там адбываецца? Спіс гульняў РВДАКу? Не, гэта сама не выдае. Хіба расійская? Мне адзначана як расійская у стыме. Давайте Pounce Light. Pounce Light. Pounce Light, LinkedIn. Залажу Pounce Light. Хто у нас працаўнікі на LinkedIn? Стокгольм. Працаўнікоў не бачна. Пасты, людзі. Стокгольм. Бачу толькі два. Томаш Стахо штосьці і Анастасія О. Таксама Свідана адзначана. Блін, я не ведаю. А чаму яна адзначана тады куратарам як расійская? Я реально, я зараз гляджу, так, дзяўчына працавала, ну, Анастасія О працавала ў Electronic Art. Гэта один чалавек, там два чалавекі студыя. Чат, я не ўпэўнены, яна нарадзілася ў РФ. Блин, это такой шэрый для мяне зоне. Ага, яна ожидала дадаць лакалізацыю, жыве і працуе ў Швецыі, яна з'ехала з Расіі яшчэ ў 12-м. Блин, нейкая шэрая штука атрымліваецца. І гэта адзінае, то бок яна проста... Ну, калі паспыталі дадаць эту самую украінскую гульню, яна адразу пагадзілася. Это для мяне, тыпу, прям, ну, тыпу, Greenlight. Дарэчы, што наконт моў у выніку? Украінская там ёсць. Я думаю, што ок. Я, слухайце, я ў такое не лез яшчэ ні разу. Ну, тыпу, так глыбока. Не, ну я лазіў у розных распрацоўшчыкаў і разбіраўся, што адбываецца, але там, звычайна, проста адназначна нейкі адказ у мяне ёсць. Хутчэй так, чым не. Ну, на мой погляд, так. Я думаю, што ок. Як у мяне няма нейкай... Хаця, ну, тыпу, заўсёды ёсць верагоднасць, што нешта ўсплыве. Тая штука, гэта куратары ў стыме. Вы ж казалі, яны рэплейства мецелі як варожу гульню.
Не, я гэтага не казаў, але я казаў, што гэта самае. Ну, куратары просто гэта таксама людзі, і якія таксама жадаюць як мага хутчэй лейблочку навесіць ці не навесіць. Вось, і калі ёсць хоць якія падазроўныя штукі, яны хутчэй навесіць, мне падаецца. Альбо яны не правераць штосьці яшчэ, таму гэта таксама не гаранты ніякі. Так, добра, карацей, я скажу, гэта можа быць, хтосьці можа паспрачацца і будзе можа мець рацыю, але я скажу, што тайны Глейд, на мой погляд, Greenlight, карацей, мы будзем заўтра яе гуляць, адзінае, што мне яе няма, по-мойму, нідзе абсалютна. Вось, але варта было гэта абмеркаваць. Што я хацеў яшчэ? РВДАК не выдае спіс... магчымасць уся божукна. Так, там есть яшчэ далей у гэтага працяг. Ну так, яна па сутнасці яна вучылася, жыла, яна ну звязана. І зноў жа іх там 2 чалавекі, яны спакойна украінскую лакалізацыю дадалі. То бок, ну я не ведаю, нормально. Это false positive, ну на мой погляд таксама, так. Давайте я боты перезагружу. З тым Twitch не дае столькі. Там павінна быць абмежаванне і... Карацей, выбачаюся, РВДАК, але сапраўды... Не, глядзіце, там ёсць проста штука такая, што яно можа не даць надрукаваць, але я ведаю... Не, карацей, тыпу, памер спісу, ты хутчэй за ўсё маеш рацыю, то яно не дае адправіць такое доўгае паведамленне, это праўда. Але просто я рабіў абрэз, ну тыпу, яно абразае назву, але просто з таго, што там абрэзалка такая не вельмі разумная, яна не лічыць колькасць сімваляў, яна лічыць, па-моему, колькасць гулень. Я не замарочваў, не, па-моему, даўжыню я ўсё ж такі надпісу рабіў. Карацей, хутчэй за ўсё, яно ламаецца ад вось канкрэтна гэтага. Вось, блин, яшчэ одну штуку, якую патрэбна рабіць. Так, трэба палепшыць, карацей, каб яно абразала лепей. Яно ўжо абразае, то бок калі у вас занадта доўгі спіс вашых гулень, то ён абразае яго ўжо і спакойна упіхвае ў паведамленне. Просто тут можа быць дзесьці там неправільна падлічыла, які-небудзь сімваль можа падлічыўся за больш, не ведаю, сімваляў, не ведаю, якая-небудзь такая херня. Вось, трэба паглядзець і разабрацца. Ты адказ пра даданне мовы. Ну, дык яна ж дадала. Я ж гэта агучыў. Ну, тыпу, яна сама падтрымала гэта, ну, ўсё. Мо няхай тады агучыць, а хто агучыць? Я штосьці згубіўся, я трошкі сэнс згубіў таго, што вы кажаце. Так, карацей, так, я скажу, што Greenlight, таму што няма, ну, тыпу, пытанняў. Не факт таго, што падтрымала, а сам адказ пачытаю. А дзе яго? Ну, слухайце, ну я не ведаю, мне просто... Што я яшчэ? Ну, подкіньце пасылку тады, калі ласка, просто што... Дзе яго шукаць ты павінен? Дзе ты гэты адказ бачыш? Вот скажы мне, ну, тыпу, куды мне шукаць? Я ж не ведаю. Там усё бачна. Вось гэтага спасылкі трэба было пачынаць, таму што, тыпу, пачытайце дзе-небудзь, так. Ну, не, ну, окей. Не, ну, тыпу, сам факт просто пагаднення, тыпу, ўжо Greenlight для мяне. Другая сторонка, так не, аўтарскі адказ ён адразу. Ну, тыпу, ён адразу прылеплены да арыгінальнага поста, там другую сторонку не трэба чытаць.
спіс гульняў рэдака нагучыць, калі нельга надрукаваць. Гэта тое ж самае. Тыпу, паведамленне ўзнагароды такая ж штука, як і звычайнае паведамленне ў твічы. Таму яно абмежавана той жа колькасцю сімваляў. Усё. Ну, тыпу, нічога не мяняецца ў гэтым сэнсе. Ай, так, я гэта... Не, нормально так хутченька паміраю. Так, а я... Чакайце, мне наадварот туды наперад патрэбна было ісці. Я нешта не даглядзеў? Так, мне ў той бок. Занадта шмат гульняў у спісе, вам забаронена галасаваць на 14 дзён. Ну, не, самае тупое, калі бы я хацеў абмяжоўваць гэта, ну, тыпу, наконт... гэтым самым, наконт таго, колькі падтрымліваць, гэта сказаць, што, тыпу, о, вы не можете падтрымліваць больш, чым 10 гулень адначасова ў спісе. Хаця гэта лухта, на мой погляд, таксама. Ну, карацей, як бы, пакуль я не бачу праблемы вялікай, буду назіраць, можа быць, гэта стане праблемай пазней, і тады, калі гэта будзе пазней праблемай, тады буду вырашаць гэта. Прыкладна такі падход. А чаму? Гэтыя штукі... яны не знішчаюцца увогуле. Гэта проста яны вісяць. Окей, я зразумеў. Так, добро. Пачакайце-ка, тут пераключаем. Опанькі. Усё, я іх вырубіў, я зразумеў. Ау. Давай, Шкелет, разбирайся. Чаму гэта моя праблема? Шкелет, ты не знаешь, там разбирайся. Шкелет даволі неблагая штука, як мінімум ён можа уцягваць у сябе пашкоджанні, і гэта ўжо кайфовенька. А калі ў кагосьці у маё будзе вельмі доўгая назва гульні. Ну, глядзі, я не памятаю, як я яго зрабіў, тыпу, штуку, якая абрызае, ну, ваше паведамленне з спісам маё. Я просто не памятаю, як я яго зрабіў. По-мойму, я зрабіў, тыпу, палічыць колькасць сімваляў і адрэзаць, але я мог не далічыць нейка, ну, пару сімваляў. Калі памылка нават у пару сімваляў у маім лічыльніку, то будзе праблема. Ось, мне што не падабаецца, гэта тое, што гэта яшчэ адна штука, за якую мне патрэбна рабіць. Мне хацелася б мець менш штук, якія патрэбна рабіць. І гэта ў паладзіну толькі 3 гульні. Ладно, яшчэ 1000 на гэта пойдзе зараз. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars. Без аватараў? Правда? Так. О, бачите, якая? Таких патрэбна 10 штук. Я думаю, что докладно... Ну, блин, по-моему, мне лічыльнік был довольно тупый, и типу, о, у тебя больше за 10 гулень, тады обрезаем просто далей. Ось, ну, можа не 10, можа менш. Я, типу, арыентаваўся просто на глазок, каб не замарочвацца. Але, по-моему, я лічыў па сімвалях. І тады гэта значыць, што я дзесьці неправільна палічыў сімвалі, карацей, колькі іх будзе ўлазіць. Можа быць, я фразу ў канцы гэтага палічыў, ну, типу, па-іншаму. Ну, у сэнсе, што я, типу, там скончваецца спіс, там не 3 кроп'я, а, типу, і яшчэ больш. Вось. І, по-моему, можа быць, я слово замяніў якое-небудзь у канцы. Яно вось роўненька ў гэтую штуку трапіла, што яно роўненька столькі і крыху больш. Ось, ну, дзесьці прадзяўбаўся. Ось, пра лічбы, я вам не скажу, я один раз гэта зрабіў і не скажу реально, як ён там працуе зараз, таму што я просто зрабіў і забыл. Это было, як звычайна сидзеў, можа быць, а першай ночы і вось гэта рабіў. І абсалютна не запомніў, што як яна працуе. Слушайте, нормально мы так глубоко забрались?
Лабіринт яшчэ глыбей ідзе. Просто, ведаеце, я ў гэтай гульні не ведаю, мне сказано знайсці нейкую магільную кветку, і я не ведаю, дзе яе шукаць, абсолютно. То бок, ну, гульня кажа, знайдзі вось там тыпу артефакта, і тады ты вернешься. Але па лакацыях, калі я гляджу, у мяне няма магчымасці ісці кудысьці, акрамя гэтага лабірынту. Таму я сюды іду. Может быть, конечно, гэта як у Diablo, дарэчы, калі вы не сустракаліся з такім, у Diablo 2 ёсць баг. Вы хутчэй ўсё сустракаліся, таму што вы хутчэй ўсё гулялі. Але ладно. Факт таго, што... Ну, давай, шчыт. У Diablo 2 у вас можа згенеравацца мапа, якая не дазваляе вам дайсці да месца квеста. Фізічна не дазваляе. Вам патрэбна ісці назад. Тыя, хто гулялі дастаткова, яны ведаюць пра такую штуку. Тыя, хто гулялі недастаткова і магло альбо тым, хто каму пашчасціла, і у вас заўсёды ўсё было добра. Ну вось, але тэхнічна, нават у Diablo 2 вы можете просто залочыць сябе і не мець магчымасці... замёрз. У вас есть магчымасць просто абсолютно нахрен забраць себе магчымасць праходзіць гульню, але з таго, што мапа перагенеруецца кожны раз, калі вы нават просто перезагружаецеся з захавання, вы можете просто, ну, захавацца, выйсці, і мапа зноў перагенеруецца, вы зноў пробуеце дабрацца да гэтай кропкі па новай. Вячеславович голосовал за Tiny Glade? Я не ведаю. Я, конечно, могу проверить. Я могу поглядеть, кто голосовал за Tiny Glade. Спокойно. Это не проблема. Tiny Glade. Так. Donations. Так, у нас Happy Yoda, Purbai, Ясенарі і усё. Ось наш спіс. Happy Yoda і Purbai. І Ясунарі. Ось наші голосування. При гэтым у Purbai пункты... А як так атрымалася? Яны... Purbai перанёс іх. Так. Не, пачакайце-ка. Я нешта заблытаўся. Не, гэта стрімер-бота. У Purbai яна была прагаласавана і размеркаваліся яшчэ пункты, калі гульня Purbai вылецела. Вось яно, што тут напісана. Вось. Сам напісаў, сам, узгадваю, як гэта працуе. План стварыць прыгожы сайт з рулеткаю, прапанаваць яго рэлефа, а ў самому бэкэндзе ціхенька падкруціць шанс на ўпадзенне сваіх гуняў, не паказваць план рэлефу. Я буду патрабаваць адкрытага сходнага коду, каб любы мог праверыць гэта, у тым ліку я. Але, слухай, калі ты жадаеш реально пад самае... Это... Так, кур'ер, падчакайце-ка. Так, просто верагоднасць таго, што хтосьці з вас уладкуецца і пойдзе працаваць у Хейспінер, не такая вялікая верагоднасць, разумееце? Але, уявіце сабе, карацей. Во будзе шалёна, хтосьці реально пойдзе працаваць туды спецыяльна, каб падкручваць рулетку. Я просто думаю, верагоднасць гэтага нізкаватая. Overlord 2. Ну, давай. Ты памрэш сёння ці не? Яна вогненная, верно, таму я яе амаль забіць не атрымліваецца фаерболамі. Так. Дайце-ка момант, яшчэ там з кур'ерам патысці патрэбна, зараз буду.
На Overlord 2 яшчэ отправілася 1000. Лепей рудзевую рулетку подкручивать. Ну, карацей, калі вы уладкуецеся у Хейспиннер, спецыяльна, каб беларускіх стрімераў карацей скаміць, уявіце сабе, не халеры, гэта самае, гэта будзе дастойна на віны дзе-небудзь на партале якім. Моя павага за адданасць будзе, але сэнс настолькі брутальны, бессэнсоўна. Так у меня подвисло нешта. Шкелетик, давай разбирайся там. У меня просто шчыт скончыўся. Я... Оп, шкелетик мінус. Шкелет, на жаль, без падмацавання, ён абсалютна вельмі хутка памірае. Ну, у сэнсе, што я... Давай, подбежим до Виверны, вось просто зараз я запинаем. Вось так. У шкелетика мало здоровья, на жаль. Вітаю, рейдеров, вітаю усіх. Вітанки вам. Спадзяюся, у вас все добра. Мы гуляем у клон Д'Ябла. Нешта яшчэ і выпало. Так, што гэта? Крутак выкліку зомбі. Але пачакайце, зомбі лепей тыпу за шкелет? Альбо зомбі гэта тыпу, калі я... Пачакайце, а чаму скрутак нават? Мне такога няма за клёну. Ці калі я буду паляпшаць, яно будзе змяняць тыпу Summon Skeleton? Мне падаецца, гэта праапгрейджаны просто варыянт. Калі дастаткова шмат укінуць у выкліканне шкелета, то ён будзе мацней. Так, там ліміты. Дзіўна. Вітанкі, вітаю дзеда Максима, вітаю Лёха, Лекса, як табе больш падабаецца. Мы гуляем у клон Д'Ябла, які па сутнасці сваёй рэальна прям просто клон Д'Ябла, які мае беларускую мову, каб вы ведалі, нечакана. О, я ўжо не падняў. Персцёнак резіст льду 14%. Прэнзім. Я шкелетик табе выклікаю. Вось, ён прям клон з таго, што я пакуль натыркаў у яе, і гэта мне падаецца большую частку контенту я насамрэч ужо пабачыў. Бонус досведу. О, плюс 6%. Ось гэта падабаецца. Блин. Чапіся. Так. Вось, замянілі. З таго, што я пабачыў пакуль нічога надзвычайнага супер, як бы не тое, каб я раіў гэтую гульню, яна абсалютна прахадная, просто, тыпу, калі вам вельмі падабаюцца дыаблоіды, і вы нічога пра гэту не чулі, і вы яшчэ і натыркалі ўжо і ў Sacred нагуляліся, і ў Path of Exile, і ўсё вам задзяўбала, вось, калі ласка, вось, яшчэ адна ёсць. Не магу прям параіць, але ў прынцыпе як бы у яе няма нічога дрэннага, але і выбітнага таксама не тое, каб чагосьці шмат. Адкуль тут беларуская мова? Ці гэта промпт-пераклад? Гэта не промпт-пераклад, што самае дзіўнае, гэта ручны пераклад. Гэта больш за самае дзіўнае ў гэтым, таму што на твічы ў гэтай гульні 5 фаловераў. Каб вы разумелі папулярнасць гэтага праекта, вось, але гэта ручны пераклад беларусамі. Абсалютна нахрен нечакана. Чаго, а гэтага дакладна не чакалі ў такой гульне. Пра гульню ведае 5 чалавек, адзін з іх беларус, які зрабіў пераклад. Перакладаў да халеры, і пераклады яны open-source-ныя ўсе. То бок яны тыпу даступныя, і перакладаў тут да халеры. Я зараз як бы так... Давайте, можа, просто рэальна мовы, калі я пераключаў, там мовы былі іх да халеры, прям іх шмат было.
Вось я трошки не разумею гэтага фенамена гэтай гульні, таму што ёсць, напрыклад, я ўжо прыводзіў прыклад такі тыпу інді open source праекты, і гэта прыклад Dungeon Crawler Stone Soup, так, які распрацоўваюцца, які здаравенная гульня, крутая гульня, прям калі вы не чулі пра яе, я раю насамрэч, яна гуляецца як праз кансоль, так і праз браузера, яна тыпу такая даволі брутальненькая. Вось, і гэта такі Dungeon Crawler у стылі Rogue, вельмі падрабязны, вельмі разгалінены, складаны, цікавы, вельмі раю, карацей, вельмі раю. І я разумею той праект, але той праект як бы ў сваіх вузкіх колах супер папулярны. Ён прям папулярны пра Dungeon Crawler Stone Soup, як бы даволі шмат людзей чула, і шмат людзей падтрымлівае, і камьюніці даволі актыўнае, і гульцоў шмат, ну то бок круто. Вось з гэтай гульнёй для мяне загадка. Тыпу яна ледзь развіваецца, але яна апошняе абнаўленне выйшла літаральна пару тыдняў назад, а перад гэтым папярэдняе абнаўленне выйшла ў 22-м годзе, каб вы разумелі, 4 гады не было абнаўленняў. І раптоўна вывальваецца гіганцкае абнаўленне нейкае на яе, просто з ні халеры. Мне не зразумела фенамен яе. Такія праекты больш цікавяць распрацоўнікаў ды прыхільнікаў флоус. Так, тыпу гэта праект для дэвелапераў, чым больш, чым цікавы, чым для гульцоў, як бы. Так, дзённікі далей. Дзённікі я чытаць зараз не буду. Трэба вяртацца. Можа быць, мы спусцімся зараз і знойдзем тэлепорт назад, які, вось он. О, пачакайце-ка, гэта ўжо не ўзровень, это часам нешта такое. Толькі мне патрэбна ўсё роўно вярнуцца. Мне патрэбна прадаць рэчы, а то мне інвентар забіваецца. Так, вось яшчэ ключы яна прадае ад лабірынта. Давайте набудзем яе. Просто таму, што мы можам дазволіць сабе, таму што чаму бы не. Вось так. Так, гэта на продаж. Гэта шчыт. Абарона паглынае плюс 3. Не падабаецца. Гэта аднаўленне маны. Так, зелёненькая. Сопротивление цемры. Лухта. Не. Бачыш, што яна ў спісе можа выйграць у рулецы і пачалі хутка распрацоўваць новы контент плюс пераклад. Я не здзіўлюся. Не, пераклад як бы тут існуе. Пераклад, наадварот, дарэчы, трошки адстае таго ад рэальнай сітуацыі тыпу гульні. Яно дадалося новага контенту. Бонус золота, ладно, гэтую штуку мы пакінем яшчэ. Тут чаму бы і не. Так. Что ты у нас такое? Резист льду, но просто фиолетовые яны даволі рэдкія прадметы, я лепей пакіну сабе такі. Палочка, по 9 по магічнага пашкоджання. Гэта можна просто адправляцца адразу на сметніцу. Это мы таксама на продаж. Чакайце, колькі? 15% шанец знаходжання рэчаў. Не, гэта мы выкупаем назад і заменяем тое, што ў нас ёсць. Вось так пойдзем. Так. Бонус досведу 1 не патрэбны, таму што у нас 6% уже ёсць. То бок, божухна, я вычисляю тебе твоя... Я не ведаю, что тебе с клавиатуры на телефоне, але гэта не жесть. Я бачу твой боль, и мне тебе шкада прям за этой хрени. Это просто поведомление. Я не ведаю, что у тебя там отбывается с клавиатурой. Але это некая жесть. Это не порядок. Так, оборону подвышать? Не. Болюче доволі. Давайте оборону подвысим. О, блин, я там неблагий щит продал. Так. Выкуп. Где крутый щит? Там был фиолетовый некий. Ось поглынание. Ось его забираем назад. А продадим ось это. Раней скриню з косками дарили і іншими знаками пунктуації. Тут треба пробіло де подогнати чоловіку.
Ну, прабелы складана, яны... Праблема з прабеламі, тое, што калі ты іх дарыш, яны разбягаюцца ўсе і нічога не бачна. Прабелы трэба карацей... Прабел, каб ён не збягаў, яго патрэбна заціскаць паміж словамі, разумееш, інакш яны збягаюць. Так, аднаўленне маны. Это на ухіленне, зноў жа на аднаўленне маны. Нічого такога насамрэч. Максімальная мана плюс 6. Плюс 6 мана гэта ні аб чым у нашым выпадку. Ну ладно. Пам-пам-пам. Што яшчэ? Мне яшчэ здольнасці засталіся. Давайте розум далей. Оп, разганяць. Што, мы можам палепшыць скелет, а шкелеты, каб у нас было 2 іх. Можна палепшыць свой шчыт, які, ў прынцыпе, і так уже неблагія. Альтэрнатыву фаерболу можна яшчэ зрабіць. Запавольванне ворагаў. Электрычныя шары. Крытычны ўрон запаволеным супраціўнікам. Ага, то бок гэта камбінацыя са льдом добра працуе. Апальванне. Можа быць, гэта апальванне ўзяць? А, яно аслабляе рэзісты да полымя і мацней становіцца, так? Мне падабаюцца шкелеты, як мяса наперад папраўляць. Давайте 3 шкелета, карацей, будзе у нас. Вітаю, цірткі. У нас, карацей, трохі для тых, хто ведаў правілы гэтага тыдня, у мяне сэрца не вытрымала, і, карацей, вылета гулень на гэтым тыдні будзе толькі ў чацвер, а сёння нічога не вылецела, таму што пайшлі ўжо гульні, сёння, літаральна, якім дзень. Вось, вітаю, цірткі, так даволі даўно не было. Вось, таму гульні сёння не вылетаю, вылеціць заўтра, але толькі пры ўмове, што хоць якая гульня мае больш за 14 дзён, ну, тыпу, за якую галасавалі мінімум 14 дзён назад, але з таго, што я ведаю, што гэтага не будзе яшчэ пару тыдняў, таму у нас бліжэйшыя пару тыдняў нічога не вылятае. Вось, прыкладна такі расклад. Я яшчэ дапішу бота пад гэта, але будзе так, бо я не магу, я разумею, што вы вельмі ратуеце гульню цірткі, Last Train Home выратавалі 2 разы, па-мойму, ўжо. Вось. Я вельмі ўдзячны ўсім за кааперацыю. Эксперымент скончаны. Я не абяцаю, што я такой лухты больш рабіць не буду, але, можа быць, і буду. Так, новая локация. Гэта чайзам у гэтым лабірынце ёсць. Што, яна закрыва? Што? Яна закрылася? Это ўвогуле справядліва? А ё-моё. Пятага ўзроўня пачвара. А, ё-моё. Ладно. Это было болюче. Я не ведаю, ён, конечно, 5-го ўзроўня, але мне падаецца, шанс у мяне ёсць. Зараз шкелетики пасторыю. Вось яны шкелетики мои. Идемте, шкелетики. Шкелетики засталіся звонку. Я не могу их. А, ё-моё. У меня там 2 шкелета засталося звонку, я не могу нічога з гэтым зрабіць. О, яго тэлепартуюча нейкая хрень. Так, обновляем ману. Я зараз яго просто запінаю. Ну, типу... Ось гэта пастка. Ён, па сутнасці, як босс мясцовы. Ну, гэтай лакацыі. Ён яму занадта шмат цэляў. Усё, перамаглі. Ён, конечно, жорсткі. І мяне зараз забівае атрута яго, альбо штось такое. Так, у яго ёсць атрута, і толькі шчыт мяне ратуе ад яе.
OpenTTD, напэўна, з большай аўдыторыяй, але не ведаюць адразу яна была адкрытай. Ну, OpenTTD як бы зразумела, куды яна б'е, таму што яна літаральна вяртае да жыцця праект, якім мог падабацца, ну, вялікай колькасці людзей, просто яны, ну, тыпу, згублены праект па сутнасці, таму што няма падтрымкі ад афіцыйных распрацоўшчыкаў. Вось, і гэта мае сэнс тады, ну, ёсць свая логіка. Блин, я шчыт яшчэ раз падвесці не магу. А калі б я мацаваў шчыт, у яго бы кулдаун знізіўся, альбо ў яго... А, не, кулдаун у яго быў бы такі жа. Зараз яшчэ раз падвесім, таму што атрута ўсё яшчэ не супакойваецца, она спрабуе мяне з'есці. Забаўна, што я вырашыў праверыць і выявілася, што OpenTTD прыбралі са стыму, бо выдавец вырашыў вярнуць туды арыгінальны TTD. Так, і калі вы пачытаеце каментары да Tycoon Deluxe, там першае, пра што кажацца, што гэта, тыпу, ёсць карацей чмурэльны праект, забейце на гэтых лахоў. Ну, тыпу, направо OpenTTD там у першую чаргу пішацца фанатамі. Кайфова. Так, тут масток відавочна павінен быць, але я туды прайсці не магу зараз. А што, тут толькі адзін шлях вяртання зараз? Тыпу такога? Мне без варыянтаў. О, куфары. Цудоўна. А можна нейкія прадметы? Карысныя прадметы я маю на ўвазе. Утрымліваецца невядомай сілай. Што? То бок мы далей не можам прасунуцца, таму што хутчэй альбо ну, распрацоўшчыкі проста не разлічвалі, што людзі сюды дабяруцца. Я іх, в прынцыпе, разумею, у мяне такі прыклад быў не так даўно. Вось, і яны думалі, што іх будзе яшчэ больш часу распрацаваць, альбо яшчэ ў чым-небудзь праблема. Таму што рэальна гэта хутчэй за ўсё пераключанне, каб пусціць нас далей. Вось толькі ён утрымліваецца невядомай сілай. Ладно, вернемся назад. Так, это мы уже пытали. Блин, меня отрута это забиваю, прям жесть. Так, это бессенсовная хрень, продаем. Остальные мы покинем. Нормально. Кошулька. И полепить, чем то, что у меня. Не, я уже, по-моему, глядел на НД максимальную ману, что не только нечто изменяет для меня у вынику. На GitHub позначены нейкі перакладчык Translators Змітер Турок. Наш тлумач Gmail.com. 21 год. Угу. Окей. Хто бы гэты чалавек не быў, дзякуй табе вялікі. Я удзячны табе за твою працу. Потому что, шчыра, калі бы мы без гэтага былі, так, я бы вельмі прахалод... Ну, тыпу, для мяне вельмі шмат дадае пунктаў наяўнасць беларускай мовы у любым выпадку. Мне гэта бы як мінімум прыцягвае мою увагу. Як гульня, тут асабліва лавіць, ну, я не бачу чаго, так. Давайте я зараз одну штуку зраблю, і мне хацелася гэта праверыць увесь гэты час. Мне падаецца, мне неправільна згенеравалася мапа. Таму я не мог прасунуцца далей. Ну, тыпу, я не мог прасунуцца, і мне было цікава, ці, можа, гэта неправільна згенераваная мапа. Таму што лакацыі, тыпу, гіперпрасторы шмат, а я вось далей за гэтую прасунуцца... А, не, мапа тая ж самая. А як мне далей тады прасоўвацца? Цікаво. Ладно. Дрон недзе знік, усё скончылася. Цудоўна. Мне не зусім зразумела. У мяне такое адчуванне, што я ж не мог выканаць увесь контент у гульні, правильно? Таму што па сутнасці я зараз залучаны. Я не бачу, куды мне ісці. Я зараз, можа, не даглядзеў чагосьці дзесьці, потому што моя уважлівасць таксама не самая лепшая штука. Я мог не заўважыць нешта на мапе нейкага мелкага моманту, таму што ўсё ж такі частка увагі ўходзіць на чат.
Дзіўна. Альбо вось гэту я не заўважыў. Не, пачакайце-ка, вось ён праход далей. Як я яго не заўважыў? Дрыгва Мэри Мэт. Вось ён праход далей. Усё, вось ён контент. Контент пайшоў. Але мне падаецца, я перамацаваўся ў тым лабірынце ўжо, і мне ўсё гэта лухта прям. Ну, я са сваімі шкілетикамі зараз. Мусила портануть у інший свет. Вау! Ну ладно, значить я просто не знайшов з гэтага праходу, і я пайшоў у дадатковую лакацыю, якая новая, і у выніку я як бы трохі захрас. Ну, у выніку згубіў даволі шмат часу. Так. Асабліва нічога няма. Просто гэта ўжо другія ўзроўні, а другія ўзроўні гэта як бы ні аб чым. Я просто... Можна десяткамі іх на мяне кідаць. Чаго, дарэчы, не хапае, а вось у Д'Абло такое ёсць, што нават на першых узроўнях вы цэлыя аравы ворагаў выкошваеце, там вось гэтых мелкіх дэманаў. Вось. Тут, конечно, ёсць гобліны як альтэрнатыва, просто іх колькасць не ў параўнанні. Не ў параўнанні. 10% шанец знаходжання рэчаў, але мне лепей. Так, у меня 15% шанец. А, і вось яшчэ адзін альтэрнатыў. А, не, пачакайце, гэта ў лагер гоблінаў, гэта я там быў. Усё. Кірет, а чаму вы за мной хаваецеся? Я думаў, будзе наадварот. Могілкі Локхарта. Ладно. Не памыляюся, гэта зроблена наўмысна, каб дзейнічаць больш свядома, чым замест таго, каб шанкаваць усё запар. Не, просто гэта тыпу параўнанне. Ну, тыпу, ёсць такая штука, калі ты робіш менш ворагаў, то якраз такі ты павінен быць больш стратэгічна падыходзіць. І нават на Д'Абло 2 ёсць моды, хто гуляў хардкорныя моды, якія ускладняюць гульню, калі вы нават выходзіце з горада, і першы жа зомбі для вас супер пагроза насамрэч. Вось, і вы рэальна лупіце яго і вяртаецеся некалькі разоў, гэта для вас босс. Што? Магілы? Агрэсіўныя магілы ў нас. Вось, як бы яно працуе, просто што тут не вельмі адчуваюцца, што яны нейкія тыпу складаныя. То бок я просто затырківаю іх пакуль. Вітаю, Машнінскі, вітаночки. У нас сёння вельмі спецыфічная гульня, якая вядома ўсяго некалькім людзям у гэтым сусвеце, але ў яе ёсць беларускі пераклад, і гэта тое, што у нас перамагло ў галасаванне. Так. Па сутнасці клон Д'Абло, але як бы максімальна маленькая гульня у памерах і маштабах свайго тыпу контента. Вось. Яе сёння і ацэньваем. Глядзім.
Так. Это вядзе ў фамільны склеп. А ці ёсць тут выхад яшчэ які з лакацыі? Альбо гэта адзінае месца? Давайте улево сходим, там удись. Мои шкілечки перамагаюць. До речі, нешта хотелось бы... Так, Локпорт. Не, давайте ой, нешта я рванул тут. Давайте все ж таки пойдем у могилу тую. У фамільную скреп, бо мне нейкая кветка патрэбна. Могильная кветочка. Мемуары. Основательница Локпорта. Что? И что? А я их... Это я у нотатничек мне отправил? Куда их это поделался? Ардвен, 1308-1364, основательница Локпорта. Добра. Что мне за этим робить? Я думал, зараз книжка будет, як там у лабиринте тым, але просто нотатка. Коротенькая. Реально, я в той лабиринт сходил новые, и я прям промацаваўся трошки. Занадто. Некую зусім не проблема. Труна Ардвен. Переключальник. З накрыўкі труны тырчыць слуп памерам з палец. Выглядае, што нечага не хапае. Слуп памерам з палец. Может там палец просто тырчыць? Все мне спотребится нешта типу перстёнка, які трэба апрануць. Залаты сямейны перстёнак. Ой, як толькі я сказаў. Я данжан мастер, гэта праўда. Без жартаў. Так, покладите на труну золоты сямейный перстёнок. Опаньки, меня телепортануло хрен ведае куды. Яшчэ я нешта падабраў. Трэбны сямейны перстёнак. Максімальная мана плюс 3. Лухта. Так. Срэбны кладзем. Добра. Адкрыўся праход. Яшчэ перстёнкі. Цёмны перстёнак адмыслоўца. Резіст да цемры. Ардвенскі перстёнак, максімальнае жыццё, максімальная мана, неблага. Але не паказнік. Што, іх это назад не прывядзе мяне? Кілецкі, пайшлі адсюль. Яны нам не рады тут. Вось яно адкрывае гэты шлях назад. Добра, будзе гэты перстёнак. Где там? Чекай, что? Выкриканный зомби? Что? Я скруток скористал. Окей, ладно. Я только не разумею, это я скрутком, конечно, это зрабіў. І колькі он такі будзе со мной? Спадзяюся надолго. Вось он, заснаванне Локпорта. Гэта горад яшчэ існуе ці тут усё капзда? Падаецца, усё капзда. Зомби толькі засталіся. Пойду 4 маны заберу. Ну так. Нічога акрамя зомби ў гэтай вёсцы.
Мои шкелеты дают раду, просто без проблем. Абсолютно. А я могу... Так, это лухта. Лухта. Лухта, все. Так, и там у центра можно куда-то пойти. О, пирс. Это яшчэ один нейкі подзямелі, так? Вежа. Маўзалей Святой Марии. Ладно, не, пакуль туды мы не полезем. Мы полезем яшчэ тут на гэтай локации, там есть неоткрытое место. А, вось зараз можна ісці ў гэтую вежу. Ухіленне. Нахрен. Там же куфр? Где куфр? Я пропустил? Где? Где ты бачишь? На пирсе? На гэтым? Ці раней? Ну, ранее я просто пойду туда назад вернусь яшчэ. Ну, на гэтым няма. Блин, пусціце мяне. А, вось так, бачу. Я гэтага не заўважу. Опанькі, і тут... Што мне там выпало? Нешта не зразумела, мне на новый інвентар не дадалося. Окей, ладно, нехай будзе. Маўзалей. Что тут у нас? Святая Мария. Это мавзолей Святой Марии. Вы... Я уже двух шкелетов бачу. Можно было один шкелет, когда ласка, на мавзолей? Так. Шкелетики мои, вы можете выполнять свою задачу, когда ласка, стать передо мной, а не за мной? О! Это закрыто. Потребуется ключ. Ладно, идем шукать ключ. Вот так само закрыт. Ладно. Остается одно место. Заметьте, Артур, гэта сапраўды тытан беларусізацыі інтэрнэту і праграмнае забеспячэнне. За шмат гадоў валанцёрства ён адзін пераклаў на беларускую мову, часцей за ўсё выкарыстоўваючы як афіцыйны правапіс, так і лацінку, велізарную колькасць папулярных праграм, асяроддзяў і індзі-гульняў. А дзе ён зараз? Ён, як разумею, нейкі юніксоід, які інтэрфейсы перакладае. Тэлеграм на беларускую мову таксама ён перакладаў. Вау! Ну, вядома, не адзін. Усё роўна. Ну, тыпу, дзе ён зараз? Тыпу, хацелася бы гэта самае, ну... перадаць мой рэспектос яму. Калі ёсць такая магчымасць. Імя знаёмае. Так, мне таксама чамусьці. Я вось, ну, калі сказалі, толькі я такі, такое адчуванне, што я дзесь сустракаў. Але зноў жа гэта... Так, шанец крытычнага урону. Ну, такое. Не патрэбна. Не. Лухта. Мне ключ патрэбна. Так, у меня нешта я не заўважыў, але у мяне шкелетики падскончваюцца, трэба навызываць. Выклікаў, усё, ёсць 3 назад. Нешта, реально, я занадта нават перамацаваўся у тым лабірынце. Можа, гульня не разлічвала, што я так далёка там забяруся. Потому что, по сути, я зараз могу стоять сзаду и просто по чарзе, ну, выкликать еще больше своих шкелетиков. Просто по
чарзе яны адпраўляюцца туды і забіваюць што-небудзь і паміраць. О, гэта нейкі босс там нават быў зараз. Вось каб вы зразумелі, наколькі я перамацаваны. Типу, дзесьці там босс толькі што быў, які узяў і проста забіўся ад маіх шкелетаў. Так, ключы, вось оно. Ёсць. І парткі нейкія. Парткі цудоўна. Пальчаткі, шанец крытычнага ўрону 2 пашкоджання. А колькі мне верагоднасць крыта ўвогуле? Дзе глядзець. Урон адлегласці 21-26, магічны урон 56-61, верагоднасць крыта, трапнасць 94. Так. Шанец крытычнага урону 6. Хацелася бы сабе шансы крытоў падвысіць, таму што магія ачмурэць як валіць тады. Просто у мяне калі фаербол які-небудзь крытуе, то гэта прям цуд. На жаль, я так разумею, крыты не распаўсюджваюцца на маіх шкелетаў. Вось зараз крыт 66 было. Хаця, можа быць, гэта і шкелетікі мае робяць ужо. Так, і гэта ў катакомбы ідзе. Ладно, катакомбы ды катакомбы. Я бачу платформу вось там напрамку. Ні халеры тут няма. Скелетики, можете вы наперед ісці, а? Давайте вы разбираетесь. А я пакуль погляджу, что тут у нас. Перстенок багаття, плюс 6 золота. Золото не проблема абсолютно у гэтай гульні. У гэтай гульні? Мне падаецца, я неправильно кажу. Так, гэта зачынена. Патрэбны ключ. Weblate.org.be. Google AI прапануе на гэтай платформе зарэгістравацца і знайсці яго нік наш тлумач. Ці на працоўную почту наш тлумач gmail.com. Ну, ці пад перакладам гэтай гульні на гітхабе пакінуць камент. А так у яго няма соцсетак, наколькі я разумею. Не, ну тыпу, як бы у беларусаў ёсць такая сітуацыя, што ты не заўсёды жадаеш быць заўважным, так? Ёсць такі нюанс. І, можа быць, ён і не жадае быць заўважным. Тыпу, калі не жадае, то можа варта яму хаця бы ліст напісаць, тыпу, і вы можете напісаць таксама яму пашану за яго працу, просто тыпу, падзякі. Падзякі, накідайце рэспектосаў чалавеку. Тыпу, неважна, не чакайце адказу, нічога такого, просто, тыпу, падзяку за працу. Яму будзе вельмі прыемна, я ўпэўнены. Я так, можа, і зраблю, як это самое, калі не забуду. Так, божка, гэта ўжо не мае шкелеты. Божка, на сваіх шкелетаў ад чужых шкелетаў адрозніць не магу. Ось. Крыху падымаем шкелетаў, ось, нармальная колькасць. Гэта яшчэ адзін босс быў. Зразумеў, я зразумеў, чаму мне шкелетаў разваліла. Божухна. Гэта мой. Ладно. Ну вось. Варожых шкелетаў блізка трымаю, таму што думаю, што гэта свае... Па сваім стараю, думаю, што гэта чужыя. Разберешься з вами тут. Так, пачакайце-ка, там што, праход ёсць? Так, там праход ёсць. Ну, ось так ось, каротика. Назад. Каб не тыркацца. О, телепорт. Якая прыгажосць. Блин, ну зараз я вярнуся і поўнасцю ўся лакацыя адрэспалася ворагаў, так? Ухта. Опа, Йора, чараўніца. Йора, ты не жадаеш паразмаўляць? У меня есть пытанне, якога хрена тут робіш?
Let's trade. А, яна нават не размаўляе, яна просто гандлюе. Ладно. Типа яна такая, размаўляць з табой? Фу. Продадим. Это продадим. Ухиленне... Ухиленне, насамрэч, мне падаецца, будзе больш карысна для мяне. Давайте. Ураўнаважанасць такая сабе. Верагоднасць ухілення мацней. Ураўнаважанасць прадаем, палочки прадаем. Тапкі гэтыя таксама ідуць нахрен. Тапкі на ухіленне. Давайте. Няхай. Аднаўленне маны, мне падаецца, мана не такая вялікая праблема, калі я шкелетаў пачаў ствараць. Яны як шчыт даволі добра працуюць, не той, каб шмат маны каштуюць, таму я трохі магу падзабіць на сваю абарону. Так, разабрацца з пальчаткамі. У мяне зараз шанец крытычнага ўрону, і я гэта не буду прадаваць, гэта дакладна. Таму пальчаткі усе астатнія могуць... вось тут ёсць больш крутыя, плюс 3. Давайте іх пакінем пакуль. Можа быць, я сабе адзін параметр у моц усё ж такі выкінуў. Резіст цемры выкидываем. Шанец знаходжання рэчаў таксама выкидываем. Бонус золота няхай застаецца. У нас тут набралося ўжо крыху розных перстёнкаў. Вось гэты перстёнак можа прадаць. І бонус досведу плюс 1% таксама на продаж. Ужо не актуальна. І гэта таксама, типу, не вельмі. Ок, трохі пазбавіліся ад рознага. Што ў тебе набыць? Можа ёсць нешта крутое? Не, слабавата. Ды нічога ў яе няма. Яна яшчэ і размаўляць не жадае. Кавек. По ідэі, я зараз магу скрозь гэтыя дзверы прайсці, там што у меня ключы ёсць. Так. Шкелетики, за мною. Я вам дорогу покажу. Шкелеты, вы где? А божик, наверное, сам себе сябра знаешь линейка. Файно. Ты настреляли там. На жаль, я не могу сказать шкелетам, типу, будьте толькі ў ближнім бою. Яны універсальныя, гэта круто, але час часу я жадаю, каб яны просто як мага больш адправіліся да ворагаў просто ў ближнюю бойку і не перашкаджалі мне. Тебе шафа ухопіць пад усе гэтыя шкелеты? Не. Я іх хаваць не буду. Я буду ганарыцца сваімі шкелетамі. Не трэба вось гэтага вось там, типу, ой, не трэба сароміцца сваіх шкелетаў. Таму што ты ім пачынаеш сароміцца, калі ты іх у шафу хаваеш, правильно? Паказваю ўсім. Прышлі да цябе госці такія, глядзіце, колькі у меня шкелетаў новых. І каб зусім варыятам не выглядаць, вы яшчэ іх па імёнах пачынаеце называць. Закрыла шкелета майго. Будем рабіць-то без яго. Ладно, проживем неяк. А все потому, что они дальнобойные. Могли бы быть и в ближнюю бойку идти. Просто бить улучшим. О, божик, на алтар. Сигейт некий. Отчапись от меня. Шкелетом моим змагайся. А, ну правильно, у меня шкелета няма, то нормального. Типу, оп, ось так. Коты, що ви робите? Мне тут носятся коты просто. Опаньки, усё. Уровень. Дарэчы, вось гэтая спасылка ў пачатку майго камента. Бесплатная браузерная платформа перакладу. Яна аўтаматычна на GitHub дасылае тэкст. Так што, калі цікава, можете памацаць. Я, па-моему, я тыркаў. Як бы ўсё файна. Мая праблема ў тым, што гэта... Карацей, ёсць... Ну, для Discoregium, карацей, у нас тэхнічныя праблемы былі з любымі онлайн-платформамі, таму што патрабаванні у нас вельмі спецыфічныя для... Ну, гэта выключна таму, што Discoregium.
Вось, на любую другую я бы гульню, можа, і менш па памерах спакойна бы нешта іншае карыстаў, але нам прыйшлося сваімі рукамі, карацей, рабіць усе, ну, арганізоўваць сабе працу, таму што проста інструментаў падыходзячых не за мільён грошай просто няма. Слухайте, мне там я хацеў паглядзець моц падвысіць сабе, моц 2 мне патрэбна прадмет. Вось на гэта, я хацеў сабе пальчаткі апрануць, вось. На астатняе можна, а што спрытнасць дае? Трапнасць, адлеглы ўрон. Трапнасць, дарэчы, 97% у нас. Угу. Ну такое. Моц падвышае максімальнае жыццё, аднаўленне жыцця, што таксама не вельмі прям супер актуальна. Мы можам далей разганяць нашу. А што абарона? Ухіленне і паглынанне і добра. А ухіленне у мне 37%. Ухіленне 37, то бок ад верагоднасці ворага трапіць адымаецца 37% і тады толькі пракідваецца па гэтаму значэнні. Мы можам, у прынцыпе, спакойна ў розум і адзіную абарону скінуць. Не будзем нармальна сабе жыць. Выклікаць шкілетаў да 4 ужо. Не, зараз мы шчыт кінем, і пры гэтым, мне падаецца, 2 нават кінем у шчыт, таму што ён ужо неяк адстае. Альбо штосьці яшчэ. Давайте вось гэта, просто універсальную абарону рэзісты дададзем сабе. Так. Ось он шчыт, які у 2 разы амаль мацней, чым той, што у нас было. О, кветка магільная, якая нам патрэбна. Цудоўна. Гэта якраз тое, што нам было патрэбна. Вось збіраюцца да хаты, а ты такі, зачыняючы дзверы, не даючы ім свісці. А як вы лічыце, адкуль у мяне столькі шкілетаў? І вось такі, ля! Ну так, так. А што ты думаў? Трэба ж нейкую калекцыю папаўняць. І сюжэты для хорараў неяк рабіць, правильно? Як, вось гэта, на выхад. Возера Куума. Я шчыра не чакаў, што я тут буду. Я думаю, я ў горад вярнуўся праз гэтую хрень. Добра, мы прямо ў неледзяную лакацыю раптоўна трапілі, чат. А я толькі хацеў заклён на лёд мацаваць. Мне падаецца, добра зрабіў, што не зрабіў. Вау. Ну, карацей, одну частку артефакта неабходнага мы сабралі, так, ну, па сюжэце. Глядзіце, наш персанаж як бы быў выкінуты з адзінага горада людзей, які застаўся, лётаючы горад Эмпіріон. Вось, а людзі ўнізе, якіх, ну, тыпу, там, ізгналі, альбо яны засталіся, там не ўсіх пусцілі. Форт Амір, добра. О, блин, я не хацеў сюда заходзіць. Вось, гэтых людзей, карацей, яны, ну, не пушчаюць назад, так? Але ў нас ёсць яшчэ грахі, якія мы вінныя там выплаціць, так? І нас не пусцяць у горад, што б мы не рабілі. Але ёсць артефакт, кніга мёртвых, якая можа выплаціць усе нашыя грахі. Не ведаю, як это нахрен працуе, але фэнтэзі сусвету мы не задаем пытанняў. Вось, але мне патрэбны артефакты спецыяльныя, каб у гэтай кнігі мёртвых напісаць. Вось такі прыкладны расклад. Так што, па сутнасці, мы зараз у пошуках гэтых артефактаў, каб напісаць у кнізе мёртвых. Ворагі 5-го ўзроўню, дарэчы. А боже, там пачти кароткія лукі, з якімі я нічога зрабіць не магу. Так. Я казаў, што занадта проста, так? Ось зараз яны мне скажуць іншае. Ну так, шкелетики зараз ужо паміраць пачынаюць хутенька. Хаця ўсё роўна я магу проста стаяць і нічога не рабіць, і пакрыху мае шкелетики перамогуць гэта. Я проста выклікаю іх хутчэй, чым яны могуць іх забіваць. О, крывачок яшчэ. Які мяне... А, ну вось і нармальна. У мяне ў выніку не так моцна шчыт разваливаецца. Я добра падмацаваў яму.
Потому что шкелетики только часовая такая оборона, ее можно легко обновлять. А я щит это реально мне уже у здоровья бьют. Так. А ё-моё. Шкелетики, давайте выражайте проблему. Одиное, что я реально, я ледь адрозниваю своих шкелетиков от их. И мне хотелось бы бачить, как мои шкелеты реально были больше отрывало. Яны 120 здоровья. Это уже управление с ворогами, это не только шмат. Я просто по кулдауну их уже выкликаю. Что там, до речі, мне подказывает гульня? Калі я подвышу яшчэ, то яны уже до 4 я могу выкликаць. Але гэта не ўзмацняе іх. Яны ўсё роўно просто хутка могуць паміраць, асабліва калі ворагі могуць біць па плошчы. То бок это не тое, каб моцна. Но цікава, ці апгрэдзяцца яны, тыпу, таму што я бачыў скрутак выклікання зомбі. То бок зомбі выклікаць можна, які мацней. Просто если в этом сенс. Но вы меня раскусили. Но мне моя коллекция шкелетиков, ведь дорогая, я вам просто так и не отдам. І з чого ви думали? Я собі колекцію шкелетиків збираю, а ви її просто візьмете да отримаєте. Ну, почалося. Які вельмі цікавий форт, у ньому больше книг, чим нейкай, типу... Тим больше, что з этого форта мы бачили литерально одну вежу невеличкую. Что за холера? Сколько это за такая могилки, а не... Что за форт такий дивный? И чему я сюда приперся в угле? Квест додадений? Что? Так, одновокие вартовники, глядите статуи тронной залы форта Ампир. Амир. Не Ампир. А ё-моё. Ворог. Я ж, конечно, ожидаю уваги от меня. Я не ведаю, зараз гляджу на час. Ну, мне это потрібно хутка скончувати, але я не ведаю, чого мене ждає Фрея. Вона прийшла і така, типу, давай-ка уваги. Давайте я дам уваги, раз уж питаю, зараз я вернуся. Форт Боярд. Зараз буду. Короче, я не ведаю. Я не могу подлумачити, але Фрея вельмі ждала уваги. Хто не ведає, гэта моя котка. І вона прям прийшла і така, типу, давай-ка. Обдимай мене. Зараз же. Потрібна увага. Статуї... Так, сапфіри оп, уставили, і ми схованку некую знайшли. І що? Типу, эта штука открылась. Окей, а далее что? Я просто пройти далее не могу. А сенс? Взаимодействовать со статуями я не могу. Да, прости, не могу. Там темно. У меня заклен може нейкі потрібно скрити? Не, ну заклен же ж не про тое. Ты ж не обов'язково будеш... Не разумею. Так... Орб, які носить темне пошкодження.
Добра. Цікавы, карацей, закон ёсць, які рэбалансуе абарону цэлі. Накладывае статус, які робіць ворага больш слабым да любой магіі, акрамя як магіі цемры. Так, і гэта вяртанне назад. А ў чым сэнс-то? Я не зразумеў. Можа быць, я яшчэ не павінны сюды трапляць? Можа, мне рана? І ў гэтым прыкал дэс, тыпу, я яшчэ квест павінен атрымаць нейкі. Так, давайте квесты почитаем. Пам, вы шукали камеру, где находится книга мертвых. В книге мертвых говорится, что укрепление спознает той, кто напишет ее свое имя чернилами из могильной кветки. Флары назгав внизу, можно сказать больше. Спитать Фларена про могильную кветку. Так, добро. Шукаем телепорт назад. А боже, наш шкелет, отчепися. Мне просто литеральный телепорт потребный. Я вернусь и разберемся. І гэты тэлепорт не працуе назад, мне патрэбна знайсці іншы. Ладно. Окей, шукаем іншы. Коты нечто там колупаются. Беспокойные мои. Карацей, я ўжо гэта агучваў, а гульня, як бы, там, дарэчы, была у нас такая, это самае, абмеркаванне, што эта гульня больш цікава будзе нават больш распрацоўшчыкам, чым, ну, прям гульцам, але гульня, як бы, так гэта клон. І дрэнная яна? Не, ўсё ёй добра зроблена, яна прям, ну, нармальная гульня. Праблема ў тым, што ўсё гэта вы маглі пабачыць шмат дзе, і ёсць шмат канкурэнцыі ў гэтым, так. І калі вы хутчэй за ўсё пажадаеце вы штосьці перагуляць, то вы хутчэй за ўсё абярэце альбо Path of Exile, альбо іншыя часткі, о, дарэчы, ўзровень, альбо новыя часткі Diablo, альбо Path of Exile, альбо Sacred перагуляць, вось такое што-небудзь. А таму гэтая гульня хутчэй за ўсё прайдзе проста міма вас. Дрэнна гэта не дрэнна, як бы, неблагая гульня, ўсё роўна неблагая. Вось, што мы можам? Яшчэ больш скелетаў можа ляснуць, альбо палепшыць сабе ўжо нарэшце зброю нейкую. Давайте полымя вось гэтае возьмем, мне цікава, што за яно. Я вось так вось зараблю. Так. І у мяне апошні, давайте ў шкелетаў кіну, мне просто цікава, што наступнае. Усё роўна выклікаць шкелетаў, іх просто будзе яшчэ больш. Ну, такое. То бок, па сутнасці, здольнасць некрамантыі тут абмяжоўваецца тым, што яны будуць такого ж ўзроўня, яны, дарэчы, 5-го ўзроўня зараз, але яны просто растуць па... Здароўе крыху расце па ўзроўнях, але нічога такога. Бакаты юрлівы гоблін. Гоблін і не жадае з намі размаўляць. Ці гуляў я Kingdom Come Deliverance 1? Я гуляў, я не прайшоў. Не таму, што гульня дрэнная, а просто таму, што яна даволі павольная, і мне было не тое, каб шмат часу, але гульня крутая, мне прям спадабалася. Пруток чарадзея, плюс 6 магічны ўрон. Мой пруток зараз памацней крыху, але магічны ўрон ад рукі асноўнай, і у мяне як бы зараз паніжэй. Можна дадаткова сабе 10 атрымаць яшчэ, просто калі з рукі біць. Я не ведаю, ці распаўсюджваецца гэта на закон, вось гэта магічны ўрон min-max. Я так разумею, распаўсюджваецца. Я нават не упэўнены. Это бутак такое сабе. Ладно, окей. Я не ведаю, мне не толькі каб гэты пруток патрэбны, які ён там падае. Нічога я не забыл. Тут нічога няма. Ага, вось як эта штука працуе. Што надае не толькі шмат пашкоджанняў, але можа накладваць, можна накладваць стан, які будзе зніжаць тыпу здароўе, рэзісты магічныя ад полымя.
Ну, плюс на некалькі цэляў можна накидывать, так что мелкіх цэляў. Не ведаю, шкелетики прям закидывают их. Может быть, шкелетики все-таки поляпшаются не, ну, не только от моего уровня, а от параметра этого заклёна, які на вызывание шкелетов. Только это просто у самим заклёне не кажуть. О, я бачу платформу подається. Там нечто есть. Шкелетики, вы могли бы пойти? Ага, это у шахты черных болот. Я не ожидаю шахты, я телепорт ожидаю. А то зараз заберемся знову неведомо куди. І колькі кулдаун у гэтай штуки? 0,8 секунд. А чому ён мне не атрымаўся, калі я пожидал? Раз. А, не, нормально, довольно часто так. Ну, конечно, я только 80% силы маю ад моей магічнай силы, але калі ворагаў некалькі, гэта акупаецца. Типу, калі мінімум 2 ворага, гэта ўжо карысна. Я один параметр забыл раскидать. Давайте... Можно, конечно, оборону себе подразогнать яшчэ. Не, давайте ману просто. Магию. Просто все 5 пунктов у розум. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Каким уровень уже-то? Просто уровень, нормально. Шкелетика, якого я выклікаў, 6 уровня. Хотелось бы ведаць, што будзе, калі памруць гэты шкелеты. Вось зараз запомніць 135. Так. 135 гэта здароўе нашага шкелетика, які 6 уровня, так? А, і ўсё. Не, пачакайце-ка, мне толькі тую шахту альбо ў той порт ісці. Усё, выбару няма. Альбо там праз верх можна прайсці. Ну ладно, мне выбору няма, альбо ў той форт, альбо ў тую шахту, і ўсё, ось мои выборы. Але мне патрэбны телепорт назад-то. Я ж ожидаю ў вёску вярнуцца. Пампаваўся апоінты, пункты ў магію перад нараджэннем, а потым выявіў, што на нашым свеце няма магіі. Ну, уявіць сабе. Отстой. Быў бы самым крутым чарадзеем, калі б магія працавала. О, вось што я шукаў, нарэшце. Телепорт. Один, до речі, телепорт мы пропустили, он не загарэўся. Так. Чел, не боишься моих шкелетиков? Хочешь пропалить моих шкелетиков? Так. О, книга, якая каштуе... Я яе собой возьму, але мне патрэбна... Гэта самае будзе... Колькі там? 10 обороны. Карацей, на наступным узроўні мы разгоним себе оборону крыху. Так, это ўсё лухтаем, тут нічога не дае. Але новыя прадметы з'явіліся ў крамах. Это прям добра. Так, а той чел мне нічога не распавядзе. У мяне кветачка ёсць. Магільная кветка. Так, это сапраўды магільная кветка. Яна ёсць галоўным кампанентам для стварэння чарніла. І што? Што мне далей? Книга мертвых. Так, бла-бла-бла. Имя чарнилом з магільнай кветкі. Ваши грахи знікнуць, і вы зможете вернуться туды, адкуль вас сослали. Але як мне адшукаць такое чарніла? Такое чарніла нельга знайсці. Яго патрэбна зрабіць самастойна. Апроч самой магільнай кветкі, вам неабходна будзе ахвяраваць уласнай крыві адмысловым клінком. Нам клінок патрэбны яшчэ. І вось там форт вучэць усё нам патрэбнае. І пяро патрэбна. Мя. Ось, дарэчы, броня полепей. Не заўважыў нават, як она у меня завалілася. Так.
Окей. Чат. Я гляджу на час. Трэба зараз уже будзе скончваць, так? Мы заўтра сустрэнемся на Tiny Glade. Гульня ад шведскай студыі, якой ёсць адзін чалавек з Расіі, якая адзначана ў стыме як расійская гульня, але гэта памылка насамрэч, як вызначылася, як мы сёння даследаванне наше ўнутранае невялічкае супольнае расследаванне зладзілі, карацей, там усё нормально. Мы праверылі. Ось, там будем гуляць у яе, усё ў парадку. Што у нас заўтра? У нас чацвер заўтра. Гэта значыць, што ў чацвер мы вызначаем гульню па топ-1, то бок тое, што у нас у самой версіі будзе на момант канца галасавання, тое у нас і перамагае. Я зараз гляджу, што у нас у самым топе знаходзіцца цывілізацыя 5, але Keep Driving, Divinity знаходзіцца даволі блізка, там 5000 пунктаў, што не такая гіганцкая сума, якая можа змяніцца за адзін стрым лёгка. Вось, такія справы, таму побачимся заўтра. Зараз я буду вас перадаваць. Гляджу, хто у нас што робіць. Так. Хто у нас ёсць? Я бачу незнарок. Я бачу радыёголас, ну, якое не выключаецца, мне падаецца, толькі учора нейкі перапынак быў. Давайте да незнарока тады, ляцім да яго. Я вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, то добра вам папрацаваць. Сярэдзіна працоўнага тыдня, так што мы вось пераварваем праз яго сярэдзіну, зараз літаральна праз экватар, тут засталося ўсяго нічога, ўсяго пару дзён яшчэ прапрацаваць і будуць выходныя. Ляцім да незнарока і да пабачэння. Добрага вам дня.